Добрый вечер. Сёння працягваем гуляць за Самалі. У нас падзеі далей развіваюцца па крыху. А засталося не тое, каб шмат часу. У гульне падзеі адбываюцца паміж 1936 і паміж 1836 і 1936. У нас зараз засталося прыкладна 30 гадоў да канца гульні. Я не ведаю, ці дазволіць нам гульня далей пагуляць трошкі, паглядзім, што мы паспеем. Але я лічу тое, што мы дабіліся ў Самалі на гэты дадзены момант, гэта ўжо вялікі прарыў. Мы здабылі сабе трошкі даволі... Вітаю, Рэгана. Мы атрымалі сабе замест султаната дэмакратычную рэпубліку. Мы развілі інстытуты, мы развілі, людзі зараз пачалі зарабляць, мы пазбавіліся ад рабства. Мы ўвогуле даволі развітая так-то па сабе краіна. Сёння я ўзяў Вікторыю 3, хацеў, у мяне былі іншыя ідэі на стрым, але я ўзяў у выніку хуценька перад стрымом вырашыў, што возьму Вікторыю 3, бо вельмі не пацягнуў нешта супер складана, а у нас здесь у асноўным падзеі адбітыя. Зараз здымаю з паўзы. Мы вельмі круты пясочак. Мы зараз з'яўляемся калоніяй Брытаніі, што нам насамрэч не тое, каб перашкаджае. Мы маем больш плюсаў, чым мінусаў. Яны забіраюць трошкі нашага даходу, ну, нармальны такі кавалак даходу, 10, можа 20%, не памятаю дакладна зараз, ці можна гэта паглядзець. Так, новая тэхналогія. Дыпламатыя, Брытанская рэпубліка. Наш зараз мы з'яўляемся пратэктаратам. Не бачу, дзе дакладна мы выплачваем. Вось, мне падаецца... Што? Няўжо? Я нешта не бачу, дзе той момант, якія мінусы, карацей, я не магу пабачыць ад брытанскай калоніі, ну, ад таго, што я з'яўляюся пратэктаратам. Пратэктарат даволі незалежная, мы даволі самастойныя увогуле. Самі па сабе. У нас добрыя адносіны з Брытанскай рэспублікай, мы можам паспрабаваць выйсці з яе, але сваю незалежнасць мы аб'яўляць не будзем, насамрэч, таму што справа ў тым, што мы вельмі шмат зарабляем з-за таго, што ў нас ёсць доступ да брытанскага рынку. У гульне кожная краіна мае свой асабісты рынок і можа гандляваць неабмежавана ўнутры свайго рынку. Каб далучыцца да чужога рынка, гэта цэлая праблема. І самы просты спосаб стаць пратэктаратам, далучыцца да кагосьці, нават вы павінны быць не ў альянсе, а цябе павінны захапіць. Што з намі адбылося, на наша шчасце, калі што? Зараз мы атрымліваем тавары, якія складана нам рабіць тут. Як вы бачыце, напрыклад, дрэва тут асабістасці не здабудзеш. З жалезам у нас таксама напруга. А вось гэта ўсё можна танна атрымаць ад Брытаніі. Дзякую ёй вялікі. Мы атрымліваем гэтыя тавары, робім за іх што-небудзь і прадаем назад. У асноўным наш заробак састаўляе продаж. Ён раней быў продаж у асноўным простых ресурсаў. У нас ёсць плантацыі гарбаты і кавы. Мы зараблялі ў асноўным з гэтага. Трошкі апошнім часам сітуацыя трошкі змянілася. Мы пачалі вырабляць рухавікі. Рухавікі са сталі, якую прывозяць нам з Брытаніі. То бок мы літаральна робім ім чыгунку. І самі імі яшчэ карыстаемся. У нас ёсць ужо жалезная чыгуначка, у нас ёсць. Не вельмі развітая, яна не настолькі нам каб патрэбна, але хоць трошкі для яе выкарыстоўваюцца гэтыя рухавікі і можам прадаваць іх далей. Можна адразу мікрачыпы на будучае рабіць. Мне прыкладна яшчэ 50 гадоў, 80 гадоў да гэтага. Гульня, на жаль, не закранае. А дрэва тэхналогій скончваецца трошкі... Мы зараз на яго сярэдзіне, але мы хутчэй не зусім развітая. А чаму так складана і не зразумела? Насамрэч, яна даволі простая. Ну, яна адначасова складана і адначасова простая. У яе шмат чаго, што ўплывае адно на другое, але ў гэты ж момант ты не адчуваеш сябе перагружаным. Напрыклад, ну, просто калі ты будзеш рабіць то, што цябе жадае цябе твоё насельніцтва, ты кудысьці давыдзеш.
А тыпу няма такога, што ты можаш вельмі ўсё сапсаваць. Гэта не Darkest Dungeon, напрыклад. Твае рашэнні, яны, скажем так, ёсць зацікаўленая група. Ты не заўсёды можаш зрабіць тое, што ты жадаеш, але штосьці ты можаш зрабіць. Вось. Што адзінае пужае, я скажу, гэта інтэрфейс. І той ён спрошчаны. Папярэдняя частка была значна больш пужаючая. Інтэрфейс гэта самае жудаснае ў гэтай гульне. Але я гавару, ён ратуе новая сістэма падказак у гульне, яна даволі проста, спрашчае ўсё. Так. У нас зараз будуецца далей чыгунка. Чыгунка будуецца за грошы грамадзян. Мы нават не запускалі яе будаўніцтва яшчэ пашырэння. Гэта робяць выключна прыватны сектар. Знайшлі грошыкі, набылі і... не, пачакайце, гэта не чыгунка, гэта рухавікі далей. Добра, яны зробяць рухавікі, і мы зможам яшчэ пашырыцца у нас індустрыя рухавікоў. Насельніцтва 437 тысяч. Добра. Вельмі добры паказчык. З улікам таго, што мы пачалі, у нас было ў 4 разы менш людзей. Нам застаецца зараз трошкі пачакаць. Як, нармальна так пачакаць. У нас ёсць групоўка землеўладальнікаў, якіх мы пазбавілі амаль усіх прывілеяў у нашай краіне. На працягу апошніх гадоў 50 мы пазбаўляліся ад прывілей для землеўладальнікаў, і яны крыху па крыху страчваюць свой уплыў. Але ён усё яшчэ ёсць. Адпачываем. Мы доўга пад іх капалі. Насамрэч, пад іх уладай засталіся толькі мясцовыя шэрыфы. То бок, тэарэтычна, калі я пераключуся вось на гэта, на асабістую дзяржаўную паліцыю, а не па тыпу шэрыфаў проста мясцовых, то гэта б выб'е яшчэ апошні камень, які падтрымлівае землеўладальнікаў. Так. Калі паглядзець, то ўплыў іх ўсё падае і падае на цягам часу. Паскараем час. Чаму вы апошнім часам набралі сабе папулярнасць? Як вам гэта... Чаму яны ўсё яшчэ існуюць? Якога хера? Я так разумею, землеўладальнікі гэта зараз ужо ў нас фермеры ў асноўным насельніцтва. Так. Не памятаю дакладна. Так, фермеры ў асноўным у нас землеўладальнікі ўвогуле. Іх насельніцтва ўсяго 1500 чалавек. Яны даволі лаяльна да мяне адносяцца. Гэта не той, каб гіганцкая групоўка, але мае непрыемны ўплыў. Насельніцтва ў яе арыстакраты, што нічога дзіўнага. Фермеры, даволі вялікая праслойка фермераў, 1300 чалавек фермераў з'яўляюцца якраз такі галоўным рухавіком гэтых землеўладальнікаў. Клерыкі, гэта святары, яны таксама маюць зямлю пад сваім кіраваннем, і афіцэры. Магчыма, я магу яшчэ выбіць з-пад іх. Тут ужо хутчэй інтэлігенцыі няма. З каго склад інтэлігенцыі, давай паглядзім. Інтэлігенцыя насельніцтва. Акадэмікі, якія знаходзяцца ў нас, лагічна, 1400 акадэмікаў. Бюракраты, у асноўным не ўпэўнены нават дзе працуюць, трэба глядзець. У будаўнічым сектары і партах бюракраты. Так, фінансавыя раёны і гэтак далей. Акадэмікі, якія працуюць ва універсітэтах у асноўным. Далей клеркі, якія ў нас у гандлёвых цэнтрах знаходзяцца, і гарадскія, карацей, жыхары ў асноўным. Парты таксама клеркі адтуль для ўліку, і нават на чыгункі. Акадэмікі, у нас жа ёсць універсітэт. Часткова святары, якія ў асноўным, святары. Частка арыстакратаў таксама з'яўляецца інтэлігенцыяй. Інжынеры, якія працуюць на фабрыках. Трошкі капіталістаў, зусім не шмат, але яны ёсць. Трошачкі працоўных, толькі 9, на жаль, і яшчэ машыністы. Не той, каб шмат. У нас ёсць універсітэт, так. У нас нават... першы ўзровень універсітэта.
Універсітэт дзяржаўны быў пабудаваны за мае... А, не, на пабудаўніцтва універсітэта я планаваў, але адзін з мецэнатаў у багатых у мяне ў краіне, ён вырашыў, што без універсітэта нам неяк дрэнна, і прапанаваў за свае грошы пабудаваць яго, узамен на нейкія трошкі палітычныя плюсы, бонусы. Я пагадзіўся, тым больш, што гэтыя бонусы знікаюць праз гадоў 5, то бок, 5 гадоў ён штосьці з гэтага атрымлівае, уся групоўка ўвогуле, мне падаецца, індустрыялістаў альбо каго, з гэтага атрымлівала. Зараз ужо не настолькі прыбытак у іх. Галоўнае, што не землеўладальнікі. Землеўладальнікі вельмі незадаволеныя. Зараз любы рух увогуле ў дзяржаве, любой законапраект, і яны будуць незадаволеныя. Нам прыйдзецца пачакаць. Гэта вельмі моцна па іх ударыла, што мы пазбавіліся ад манархіі. Фабрика рухавікоў гатова. У прынцыпе, мы гэтыя рухавікі зараз прадаем на рынок унутры Брытаніі. Яны ў нас даволі танныя. На жаль, сталь, яна дарагая. Гэта наш невялічкі, тое, што будзе нас стрымліваць у продажы рухавікоў. Але я так бачу, зацікаўленасць брытанскага рынку у рухавіках вельмі вялікая, таму мы ўсё яшчэ працягваем на гэтым зарабляць. Ад сябе, пакуль мне няма сэнсу нешта будаваць самастойна. На субсыдыі шмат грошай уходзіць. А куды ідуць мае субсыдыі? На чыгунку, я так разумею. Так, чыгунка у нас, якая зарабляе таксама амаль нічога. Нічога. Мы можам падтрымліваць зараз бізнес, у нас хапае ў краіне грошай у дзяржавы, каб... Мы страцілі некаторыя з нашых. Можа, нешта ўвозіць трэба пачаць імпартаваць. Сера. Яна даволі танная. А чаму у нас? Чаго не хапае зараз? Інфраструктуры хапае? Ага. У нас праблема. Нечакана. Так. Што адбылося? Брытанія аб'явіла вайну французскай рэпублікі. І гэта значыць, што усе франты, яны ж не толькі тут паміж імі будуць, гэта таксама будуць разборкі паміж калоніямі. Мой сусед. Зараз трэба збіраць армію, нам прыйдзецца нападаць хутчэй за ўсё на гэтую калонію. Тут, на жаль, ёсць каля нас, літаральна, знаходзіцца французскі флот, даволі вельмі вялікі насамрэч. Я не тое, каб з ім магу шмат чаго зрабіць. Ён заблакуе нам усе торговыя маршруты, таму што стане проста вось на гэтую кропку, і нам не будзе прыходзіць тавары ад Брытаніі. Плюс яшчэ на тэрыторыі Егіпта, я так разумею, так, Егіпет знаходзіцца на баку французаў. То бок мы зараз знаходзімся ў сітуацыі, калі на нас могуць напасці з двух бакоў. Ёсць верагоднасць, што Брытанія сама займецца Егіптам, таму што ёсць калоніі яшчэ іх брытанскай рэпублікі. І яны могуць перайсці на вось гэты фронт і тут змагацца. Бачыце, яны ўжо тут фронтавую лінію разгарнулі. Там бойкава ўсё ідзе. Я зараз на паузе, таму што трэба прымаць рашэнне, гэта вельмі нечакана. Маглі бы вырошчваць каточкаў, імпартаваць іх, зрабіць самалійскіх каточкаў брэндам. На жаль, няма такога тавару, як каточкі. Нават і жывёламі гандляваць нельга. Увогуле. Так, тады у нас галоўная праблема, вось яна, наш сусед. Трэба сабраць нашу армію, якую мы можам. І насамрэч у нас неблагая армія, так, калі шчыра. Падымаем усіх. У нас атрымаецца 8 батальёнаў. Мы можам у дадатак да гэтага яшчэ, можа быць, я дадам яшчэ адзін, няхай будуецца, гэта па грошам мы уляцім уніз, але яно можа спатрэбіцца, каб яшчэ было дадаткова, яшчэ адзін батальён рыхтаваўся, вось літаральна зараз. У нас не тое, каб шмат насельніцтва, таму любая армія, збор любой арміі, гэта цэлая гісторыя.
шмат якой эканомікі у нас абваліцца зараз. Таксама шмат франтоў, але зараз пакуль пачакаем, наша армія зараз толькі пачала збірацца. Мобілізацыя ідзе. Дзе знаходзіцца флот? Флот уплывае. Добра, французскі флот нам не будзе паражаць і блакаваць. Таму нашыя патрэбы гэта ў першую чаргу сабраць. Я магу вас высадзіць адразу? Так, давайте накіруем іх да... Як працуе ў гульне? Чаму так? Ой, ё-моё, ладно. Я зараз апішу без гэтага меню, яно неяк тармазіць. У гульне існуе такая сістэма, што вы не тое, каб кіруеце юнітамі. У вас ёсць армія. Армія — гэта агульны набор розных юнітаў, якія ў яе знаходзяцца. Армію вы можете назначаць на нейкі фронт і адправіць яе на гэты фронт. Далей ад вас залежыць толькі тое, каб вы дадавалі сваёй, скажем так, у вас была магчымасць для гэтай арміі прадастаўляць рэсурсы. То бок, напрыклад, ім будуць спатрэбіцца патроны. Нам патрэбна будзе гэтыя патроны альбо рабіць, альбо імпартаваць, што заўгодна рабіць, дастаўляць гэтыя патроны да нашай арміі. Вось такія моманты. Напрыклад, ім спатрэбіцца дадатковая ежа, ім спатрэбіцца дадатковыя нейкія рэчы для лячэння. Я нават не ўпэўнены. Медычную падтрымку я пакуль яшчэ не ведаю такой тэхналогіі, таму у мяне з гэтым даволі дрэнна будзе. Але паглядзім, мы зараз будзем змагацца з нашым суседам, у якога ўсё можа быць нават яшчэ горш. Бярэм армію. Тут ёсць магчымасць адправіць на фронт. Мы абіраем фронт. Зараз у нас толькі адзін паблізу з намі ёсць фронт, найбліжэйшы да нас. Вось наша армія будзе туды збірацца. Плюс яна яшчэ мабілізуецца па дарозе, таму ў яе з'явіцца больш людзей. Ну, вось яна у працэсе падарожжа. Чамусьці яны ідуць сюды і толькі потым будуць выходзіць на фронт. Не ведаю, як гэта працуе. Так, набираются люди. У нас большую частку нашей армии складаюць призывники. При гэтым, ну, соотносина такая, что по типу у нас 1 батальон и 7 батальонов призывников. 1 батальон профессиональной армии. Зараз, пакуль ён тут падарожнічае, ён якраз збярэ сабе тут. Ну так, людзі яшчэ дадаюцца, таму што я зараз пабудаў... яны яшчэ будуюцца. То бок на фронт зараз пакрыху будуць прыбываць людзі. У першую чаргу туды прыбудуць самыя вайска, якія прафесіянальныя вайска. Таму што ім на тое, каб мабілізавацца, патрэбна значна менш часу. Яны адразу ўжо чакалі ў казармах. Мы ўжо маем перавагу на тэрыторыі на гэтым фронце, таму што ў нас ёсць 1 батальён прызыўнікоў і 1 прафесіянальны батальён. У ворага пакуль ёсць толькі 1 батальён. Пры гэтым не поўны яшчэ, там 119 чалавек у ім. Не ведаю, што яны там самі думаюць. Але мы гэты фронт... Так, тут пакінем. У мяне ёсць, было дзесьці магчымасць аддаць загады. Я толькі не памятаю, як гэта працуе. Вось так. Яго зараз загад майго генерала. Павольнае прасоўванне наперад. Ёсць яшчэ больш асцярожнае прасоўванне наперад. І мы будзем рабіць гэта больш павольна, але мы можам атрымаць сабе, мы атрымліваем розныя бонусы і хутчэй восстанавливацца будуць у нас войскі. Мы гэтага рабіць не будзем, бо я разлічваю на шчырую просто вялікую колькасць. Нашыя войскі разгортваюцца. У нас хутчэй яшчэ за ўсё лепей самі войскі, то бок я не ўпэўнены, як гэта нават паглядзець. Ага, вось у яго ёсць. Не, у яго тыя ж самыя войскі, і ў яго ёсць адзіны плюс, у яго перавага над намі, у яго ёсць кавалерыя, якую я не рыхтаваў. Артылерія, 81-я брытанская армія. Артылерія прыбывае да нас. Дзякую вялікі брытанцам, яны нам дапамогуць. 4 батальёны у нас зараз мабілізавалася.
і колькасць набіраецца, працягвае набірацца. У нас вельмі высокая перавага па колькасці людзей. Мы, хутчэй за ўсё, гэты фронт вельмі хуценька прасунем. Можна заўважыць, што пакрыху на гэтай тэрыторыі з'яўляецца наш сцяг. Зараз я... Ну, вось, пакрыху наш праяўляецца. Мы пакрыху будзем захопліваць разлічныя невялічкія тэрыторыі, як вы бачыце, што ўсё падзелена на невялічкія кавалкі. Будзе пакрыху прасоўвацца фронт. Нам гэта на карысць, бо мы можам, я не ведаю, ці дасць нам Брытанія гэтай тэрыторыі, таму што гэта таксама Самалі. Вось гэта ўся частка з'яўляецца Самалі. І было бы неблага нам аб'яднаць Самалі пад нашым кіраўніцтвам. На жаль, без брытанскай імперыі, ну, брытанская імперыя будзе, хутчэй за ўсё, проста забіраць гэтай тэрыторыі сябе і аб'явіць, што яны ім належаць. На жаль. Я магу нейкія свае патрабаванні ў вайне патрабаванні з боку перанесці Ліберыю, яна не наша, Утаялон, французская Малая, у патрабаваннях вайны, ну, у патрабаваннях ад Брытаніі, на жаль, я не бачу нідзе... Так, а можна пабачыць, дзе наша бойка ідзе? Актыўныя фронты. Фронтоў вельмі да халеры. Таму і там патармажвала было. О, глядзіце, колькі. Гэта літаральна паўсусветная вайна. Таму што фронты расцягнуліся вось. Гэта Індыя, канфлікт Індыі яшчэ, з невялічкімі кавалкамі там французскіх калоній. Гэта вось тут, ужо нават кавалачак Аўстралія дайшоў французам. У акеане бойкі. Гэтыя бойкі адбываюцца паміж, ну, вось на гэтых тэрыторыях. Гэта не халеры сабе тут. Не падзялілі. Добра, што мы толькі на невялічкай тэрыторыі тут змагаемся, і, хутчэй, перавага наша проста у разы больш. Так. 2 прафесіянальных ўжо было пабудавана, але яны яшчэ будуць збірацца, я так разумею. Не бачу пакуль прасоўвання фронта. Як гэта паглядзець. Пакуль колькасць іх батальёнаў проста толькі колькасць людзей памяншаецца. У нас вельмі моцная перавага. Выглядае так, што мы вельмі хуценька зараз гэта ўсё захопім. За літаральна некалькі тыдняў. Я недакладна не ўпэўнены, я настолькі глыбока ў бойках не ўдзельнічаў. Але прасоўванне фронта адбудзецца праз вось зараз. Літаральна. Опа. Мне падаецца, фронт прасунуўся, так? Так, моя армія прасоўваецца наперад. А што моя армія робіць? Армія, ты куды? Ага. Мы атрымліваецца, амаль літаральна захапілі Эфіопію. І зараз мае войскі накіроўваюцца далей прасоўваць гэты фронт. Як частка прыядналася з Брытанскай рэпублікай. Таму што адсюль ужо ніякай небяспекі няма. Яны ж зараз тут высадзяцца. Што мне рабіць? Вы што? Чаму вы гэта робіце? Мы пераплываем зараз праз праліў і будзем забіраць тэрыторыю ўжо ў Егіпта, бо ў іх літаральна тут няма ніякай абароны. Зараз захопіць, што не трэба. Ну, вось. Моя армія проста ўзяла зараз і паплыла сюды. Я не ўпэўнены, як гэта працуе. Але я не супраць, таму што літаральна тут няма ніякай абароны. Проста няма. Калі глядзець на гэты фронт, мы прыйшлі дапамагчы. Францыя накіроўвае сюды людзей зараз. Вось, але супраціў будзе даволі слабы. Лёгка будем пробівацца скрозь гэта.
Наш флот я нават не бачу сэнсу збіраць, мабілізаваць, адпраўляць кудысьці. Таму што літаральна можа мае сэнс. Deploy to see a node. Можна паставіць іх на вось месцу, на кропку. Але літаральна любы флот, які прыплыве, ён знішчыць наш флот. Наш флот вельмі маленькі. Там французскія флоты і брытанскія просто порвуць нас. Так, тут прыбывае пакрыху французскія войскі таксама. Вось яны там плывуць. А, не, яны там уплылі кудысьці далей яшчэ. Мы же наш фронт хутка прасунем далей. Ось, набліжаецца яшчэ падтрымка, але яна не паспее. Так, не паспелі. Мы просунуліся на фронте далей по железнай дарозе. По чыгунке. Пры гэтым колькасць людзей у нас пакрыху павялічваецца. Я нагадваю, у нас яшчэ нават не мабілізаваліся ўсе, хто мог. Ідзе ўсё яшчэ... О, тут мы прыйшлі, дапамагаем на фронте, я так разумею, далей. Ці мне трэба абраць новы фронт? Угу. Мы ўжо на гэтым, на Йеменском фронте. Добра, працягваем дапамагаць. Ці мне паглядзець прагрэс? Так, тут бойка адбываецца паміж двумя генераламі. Пакуль што ўсё на нашым баку, плюс мы яшчэ дапамагаем. Тут ёсць вось наша першая армія Варшангалі. Яна, гэтая падтрымка гэтай арміі нам даволі шмат каштуе, але ж, ну, як ёсць. У нашу армію пакрыху прывось, як я ўжо пагаварыў гэта некалькі разоў, людзей усё працягвае прыбываць. Яна проста павялічваецца ўжо у памерах, гэта добра. Бойка тут адбываецца, і яны ўжо адступаюць, мы ўжо просто дабіваем войскі, якія адступаюць іх. Гэта чыі? Хед'яс, я не ведаю. Хтосьці на баку васал Французскай рэпублікі. Добра. Перамога тут. Фронт зараз будзе пакрыху прасоўвацца далей. Добра, у нашых войск усё ў парадку. Колькасць іх павялічваецца. Зараз яны сустрэнуць супраціўленне. Неблагое такое супраціўленне. Зараз на гэтым фронте мы нават, хутчэй за ўсё, нам накідаюць, таму што нас менш. О, мы можам зараз змяніць трошкі нашай камандзе, нашай арміі. Мы толькі што адчынілі тэхналогію. Па тыпу... Як это? Калі чалавека даследаваць, па тыпу, ну, як лекары простыя, проста невялічкія хваробы. Не палявыя госпіталі, а першая дапамога. Мы можам зараз за дадатковыя рэсурсы, гэта алкаголь і тканіна, мы можам павялічыць хуткасць, з якой нашыя войскі лечацца, тыя, хто перажываюць бойкі. Мы гэта дададзім. Яно знізіць арганізацыю нашай арміі, таму што гэта будзе дадатак яшчэ да бягучай сітуацыі. Гэта не вельмі добра. І будзе патрабаваць ад нас больш рэсурсаў, але, ну... Я думаю, што альбом нас пераб'юць тут, і ўвогуле можа мае сэнс адысці. Зараз нават не ўпэўнены. Ідзе зараз бойка зноў. Чаму Амерыка далучылась? Калі Амерыка далучылась? Калі ласка, прычым на баку не нашым. Як паглядзець-то? Ага. Гэта сябры Амерыка, сябры французаў. Дрэнна. Дрэнна. Амерыканскія войскі тут ужо удзельнічаюць. Давайте-ка мы трошки яшчэ наладзім наш імпорт рэчаў. Клятыя янкі, так, няхай ідуць дамоў.
Я думаю, што мне мае сэнс трошкі, ну я зараз паставлю на паузу, у мяне ёсць невялічкая праблема. Хутчэй за ўсё, з-за падзей вайны зараз падае наш доход. Нам трэба знайсці нейкія рынкі, на якія мы можам экспартаваць тое, што ў нас ёсць, тое, што нам не вельмі патрэбна, і купляць тое, што нам патрэбна. Аўтамабілі патрэбны ўвогуле, ну, на гэтым рынку у амерыканскім, але у нас канвояў няма. А што з канвоямі адбываецца? Ага, нашыя канвоі ў асноўным уходзяць на падтрымку нашых людзей, нашай арміі. З-за таго, што яна ідзе праз воду, зараз усе амаль караблі нашыя ў порце, яны займаюцца тым, што перанапраўляюць людзей. І канвояў не хапае. Магчыма, мае сэнс пашырыць порт. Альбо нейкую тэхналогію яму змяніць. Во, можна дадаткова яшчэ атрымаць сабе канвояў плюс 150. Давайте гэта і бярем. Вось, зараз павінна выправіцца сітуацыя па канвоях. Хаця бы часткова, я так разумею. Будзе выпраўленне сітуацыі, не? Так. Так, пайшлі. Колькасць канвояў паляпшаецца. Нам трэба падтрымліваць, каб на фронт прыбывалі дастаткова рэсурсаў. На жаль, мы ўсё роўна праігрываем гэты фронт, калі вельмі моцна. Кантраляваны адход. Но мы атрымаем, хутчэй за ўсё, прыйдзецца адступіць усёй арміі. Давай-ка мы дадзім прыказ яму. Дзе наш генерал? Калі ласка, ты прасоўвацца наперад асцярожна не тое, каб дапаможа. Мы можам запаволіць альбо абарону фронта. Давайте переключымся ў рэжым абароны. Абараняй фронт. Гэта у гэтым стане дазваляе дадае нам абароны. Мы не только прасунемся, але нас прадаўліваюць. Нават адыходзіць з фронта. Трэба... Ёсць варыянт адысці? А як бы мне так адвесці свае войскі? Бо зараз брытанцы адвялі сваю армію. Літаральна яны адвялі, яны нас адніх пакінулі. Як гэта робіцца? Хто-небудзь? Не, пачакайце, часткова ён адвёў. Альбо не, я нешта не разумею. Ну так, у яго есть некаторы генерал, які нам дапамагае. Генерал Магнус Далрим Плехей. Дрэнна бачна зараз. Мараль даволі нізкая, яны нас прадаўліваюць. Плюс у іх яшчэ прыбываюць яшчэ большых. У гэтай частцы тут войск не хапае нават адбіцца ад гэтых, ад егіпецкіх войск. Ну, то бок, атрымліваецца, наш фронт прадаўлены поўнасцю. Адзінае, на што можна паспадзявацца, што дзесьці нейкі фронт яшчэ пераможа. Бо нашыя войскі атрымліваюць па галаве. Дайте мне момент, я отпущу паведамленне, бо перашкаджаюць. Дякую вялікім. Цудоўна, зараз бачу больш. Так, наших будуць збіваць. Я магу адправіць проста іх назад. Прыказ. Дэмабілізацыя немагчыма. Яны могуць проста сысці. Гэта магчыма хоць? Не, мы можем толькі абарону вось на тое, што мы зрабілі, паднялі абарону, стаім, баронимся. Адзінае, што нас менш усіх. Ну вось. Зараз ужо нашыя войскі змагаюцца з нашым генералам. На жаль, нашы войскі стомлены і нас значна менш. Значна менш. Самалійская імперія не атрымаецца. Ну, мы ніколі не былі вельмі моцнай у колькасці людзей, ну, у сэнсе, у колькасці арміі. Рухавікі даражэй сталі на рынку. Ну і ладно. Гэта значыць, што мы з гэтага заробім яшчэ больш.
Ну вось, наш фронт тут правальваецца. Зараз адыходзіць наша армія. І працягваюць прасоўваць далей. Нават зажимаць. Я магу адвесці армію? Не, не магу. Перасунуць на іншы фронт? Ну тут один фронт перамагае, але, блин, Брытанія, у цябе тут ёсць... я ўтрымліваю гэты фронт? Рэальна, як магу. Ён тут збірае сваю армію, каб хутчэй захапіць вось гэты кавалак зямлі невялічкі. Калі ён захопіць яго, а ён яго захопіць вельмі хуценька, то ён можа прыйдзе на мне на дапамогу. Атрымалася. Паўстанне пралетарскае ў Лахеі правалілася, гэта было яно зараз. І калі мне пашанцуе, брытанцы адправіць мне на дапамогу на фронт вось гэтую вялікую колькасць войск. Калі ласка, мне патрэбныя гэтыя людзі. Яшчэ дзень. Яшчэ... Колькі вам патрэбна? Гэта яшчэ дадаюцца? Ну так, у нас яны дадаюцца мне ў маю... мы ўжо адыходзім. Нам прыйдзецца змагацца далей. Эй, куды ты твае войскі адвёў? Тут быў 40 батальёнаў. Ён іх павёз кудысьці яшчэ. Вельмі далёка. Вось сюды, на гэтыя выспы. Чмурэў зусім. Брытанія, карацей, нас трошки кінула. Яна пакінула зусім невялічкія войскі нам і галоўную армію адправіла на іншы фронт. Мы зараз адыходзім, Лахей здан. Мы не можам нічога тут здабыць. А нашыя войскі адпраўляюцца на ваяваць вось на гэтыя выспы, дапамагаць арміі брытанскай. Пры гэтым, хутчэй усё, што тут адбываецца, як гэта? Амерыканцы адыходзяць. Так. Мы тут, хутчэй усё, калі дапаможам, то ўсё будзе добра. Гэта две выспы перайдуць пад кантроль Брытаніі. Клятые англосаксы. Бей их. Россия объявила войну Британской империи. Зараз наши вороги выглядаюць прыкладна вось так. Глядзім на чырвоненькае, гэта наши вороги. Глядзім на сінькае, гэта наши сябры. Ситуация трошки такая сабе. У России да халеры войск. Адзіная велічэзная розніца России гэта тое, што іх войскі слабыя. Яны давяць колькасцю, вялікай колькасцю. Але можна калі армія добра падрыхтаваная, то гэта прыкладна размен 1-2. То бок, калі ў іх 10 батальёнаў, гэта можна спыніць 5 батальён. Прыкладна так. У мяне быў такі выпадак, калі я быў невялічкім Кракавам вось тут. І бараніліся ад Расіі разам з Аўстра-Венгрыяй. Атрымлівалася няблага. Спачатку я напужаўся такой колькасцю войск, але не. Праблема ёсць іншая трошкі ў іх. Мае войскі зараз складаюць 2500 чалавек з 7000 магчымых. Пакрыху батальёны запаўняюцца. Вялікую колькасць мы ўжо страцілі людзей. Ну, натрэніраваных. На фронт нам няма каго кідаць зараз. Ну, не той, каб шмат людзей. У нас з самага пачатку іх было няшмат. Зараз дапамагаем захапіць гэтую выспу. Перавага на нашым баку, але займе некаторы час. Цікава, ці магу я нешта зарабіць яшчэ на гэтай бойцы? Ведаеце што? Што гэта? Што гэта за херня? Телепартуецца ён там, носіцца. Я падыму свой флот і замацую вось тут, на гэтым месцы, свой флот таксама. І перасуну іх сюды.
Накіроўваем свой флот. У нашага флота, скажем так, вось гэта наш флот зараз едзе. Бачыце? На канешках. Аргана, можаш, калі ласка, лыжачкай скарыстацца трошкі забаніць. Нешта апошнім часам вельмі шмат спамераў. Дзякуй вялікі. Гэта наш флот, каб вы разумелі. Ён яшчэ не перасунуўся на ваду. Вось толькі зараз. Мне прыходзіцца карыстацца портам сваіх суседзяў, таму што мой асабісты порт чамусьці ён адсутнічае на мапе. Справа ў тым, што ўвогуле вось гэтыя два кавалкі, па ідзеі, павінна быць адзінай тэрыторыяй. Наша проста тэрыторыя развалілася. Добра, што яны нашыя саюзнікі. Ну, яны ўвогуле нашыя сябры. Настолькі сябры, што я б жадаў, каб мы былі адной краінай. На жаль, не ведаю, як нас аб'яднаць. Плыве гэты флот. Ён займецца тым, што заблакуе вось гэтае... Тут бойкі флотоў выглядаюць такім чынам, што ты проста абіраеш на якое месца скрыжавання, скажем так, гандлёвых маршрутаў, ты жадаеш высадзіць свой флот. І вось там ужо будуць бойкі, калі што. Зараз у нас кантроль ёсць гэтай тэрыторыі, такім чынам гандаль, які можа, альбо дадатковыя войскі, якія могуць перасоўваць на дапамогу кудысьці, яны будуць блакавацца прафесіянальным флотам. Нягледзячы на тое, што у нас даволі маленькі флот. Яны там мараль страцілі. Што я магу яшчэ цябе тут? Канвоі давай-ка нападаць. Вось. Пераключылі ў рэжым агрэсіўнага нападу на канвоі. У гэтай арміі ўсё ідзе добра. Яны пакрыху выцісняюць іх. Так, французы высаджваюцца назад, садзяцца ў караблі, уплываць зараз пачнуць. Добра. Ага, тут было нават два. Тут што за капздец там адбываецца на гэтай выспе? Ну нічога. Карацей, яшчэ адна. Оп, пачакайце-ка. Дамаўленне паміж Францыяй і Брытаніяй. Дамовіліся на тое, што Ліберыя, дзе б яна не знаходзілася, можна яе паглядзець? Можна, калі ласка, пазіцыю, дзе яна? Вось. Ліберыя гэта вось гэты кавалачак невялічкі Афрыкі. Яго перададуць брытанскай імперыі. У астатнім французы адступілі, то бок уся праблема знікла. Зараз мы перасоўваюцца, мае войскі перасунуцца на фронт з Расіяй. Перанакіроўваюцца ўсе войскі з-за таго, што падпісана было дамаўленне паміж Францыяй і Брытаніяй, а вось з Расіяй мы ўсё яшчэ ў вайне. Расія зараз выглядае так. Сіняе гэта ўсё нашае, а чырвоненькае гэта ўсё варожае. Зараз прыплывем войскамі сюды. У іх ёсць невялічкая, я так разумею, калонія вось тут. Бахрэйн, усё, што засталося ад іх тут. Я так разумею, пакуль я прыплыву, яны ўжо сыйдуць. Угу. Так, патрабаванні ад Брытанскай рэпублікі. Перадача Бахрэйна. А ў рэальнай гісторыі Самалі былі французскай калоніі, я не ведаю. Не магу сказаць. Таму што зараз гісторыя па тыпу яна... Я не ведаю, ці можна заставіць гульню быць трошкі больш, скажем так, гістарычнай, каб яна рабіла тое, што гістарычна адбывалася. Спрабавала, як мінімум. Але тады няма моманту нечаканасці в этом. Таму я нават, калі такая налада была, я хутчэй ўсё прыбраў.
У Paradox Interactive есть другая сусветная война. Hearts of Iron, гульня, якая полностью толькі о другой сусветнай вайне. Вельмі пашырана, вельмі глыбока і падрабязна. І вось там ёсць такая налада, па тыпу сказаць, каб падзеі гістарычна адбываліся тады, калі яны гістарычна адбываліся, калі гэта магчыма. Ну, па тыпу напад, адна краіна жадае напасть на другую, канкрэтна вось гэтую, канфлікт паміж імі адбываецца не па проста, ну, як выпадзе, а трошки больш гістарычны даклад. Вядома, што падзеі могуць зусім у іншы бок пайсці, таму што мы ўплываем. Але калі нічога не чапляць, яно плюс-мінус там гістарычна падзеі будуць адбывацца. Вось, але гэта ў Hearts of Iron. Тут мне падаецца, я нават не памятаю, што я там навыставіў. Так, дзе моя армія? Армія моя тут. У мяне няма фронта, на які я магу ее выставіць. Літаральна просто адсутнічае. Я магу увогуле Бахрейн. А што тут адбываецца? А што, чаму ніхто не ваюе? Я не магу высадзіць сваіх, таму што няма ніводнага фронта, на які можна высадзіць маю армію. Мы ўсё яшчэ на вайне. Таму сітуацыя гэткая, што мы нічога не робім, сядзім, чакаем. Вельмі шмат рэсурсаў зараз сыходзіць толькі на ваенныя патрэбы. Магчыма, варта нешта змяніць у нашай эканоміцы ў падваенны час. Таму што калі скончыцца гэтая вайна, я не ведаю. Яны яшчэ могуць там разбірацца з гэтым Бахрейнам невядома колькі. А Расія няма куды адпраўляць таксама. Адсутнічае фронт паміж намі і Расіяй. Адзінае месца вось гэты Бахрейн. І то, а тыпу, што мы з гэтым зробім? Ну, Бахрейн, ну і што, фронта няма? Цікава. Дзіўна, дзіўна, дзіўна. Брытанскія войскі таксама вяртаюцца дадому, большасць з іх, таму што ім няма за што тут ваяваць. Можа, я нешта зрабіць магу? Хоць дзесьці, хоць як-небудзь? Не? Ну, добра. Я так разумею, што гэта ўжо перахопленая тэрыторыя, таму што над ім адзнака, што... ну вось, суседзі Неджд, які на нашым баку, ўжо акупавалі Бахрейн. То бок, атрымліваецца, мы кіруем тэрыторыю, якую хацелі захапіць ужо з нашага боку, і я не ведаю, трэба ли па нейкія дзеянні нашага боку рабіць. Ну, добра, сядзім, займаемся сваімі справамі. Адзінае, што па грошах уляцім у мінус далеко. Далёка. Восстанавливается патроху наша держава. Тут пасля боек і канфліктаў. Армія наша папаўняецца. Магчыма, я магу распусціць, калі скончыцца вайна. Бо сэнсу-то фронта-то няма. Што мне рабіць за гэтым? Што будзе тады? Ну добра, давайте распускаем армію, няхай адпачываюць. Гэта нам трошки знізіць рэсурсаў. Магчыма, мы можам кампенсаваць гэта проста падаткамі ўсё. Так, добра, падвысілі падаткі. Рэсурсы, якія выкарыстоўваліся, яны пакрыху будуць яшчэ зніжацца. І ўсё яшчэ мы трацім частку гэтых рэсурсаў, таму што мы распусцілі ўсіх раней да таго, як вайна скончылася. Вось, таму у нас трошки у мінус мы ідзем, але павінна ўсё выраўняцца трошки праз некаторы час. Нават можна ўжо падаткі і да сярэдняга ўзроўню ставіць. Не, не можна. Пакуль не можна.
Землеўладальнікі, пакуль мы тут ваявалі і ва ўсе бакі глядзелі, землеўладальнікі страчваюць свае пазіцыі, з'яўляюцца самай найменшай з дзейнічаючых фракцый. Яны яшчэ пакуль не маргіналы, але ўжо блізіцца да гэтага. Там, не, з узброенымі сіламі тут канкурэнцыя невялічкая. Пакуль на данном этапе, на данном этапе, на дадзеным этапе мы можем просто спыніцца, чакаць, можа пачаць вырабляць штосьці, што патрэбна фронту брытанскаму. Непагаджэнне паміж мелкай буржуазіяй і інтэлігенцыяй выклікае канфлікты ў дзяржаве. Трошкі страціць некаторы аўтарытэт на 5 гадоў, альбо атрымаць незадаволенасць. Давайте атрымаем незадаволенасць ад інтэлігенцыі. Мы гэта можам вытрымаць. Інтэлігенцыя цалкам так збольшага задаволена. Што у нас патрабаванні ў нашага насельніцтва? Наше насельніцтва даволі шчаслівае. Зараз ёсць запыт на аўтамабілі увогуле у нашых людзей. Я толькі не ўпэўнены, як я ж не магу зараз рабіць аўтамабілі, таму што у мяне няма такой тэхналогіі, правільна? Так. Калі б я мог рабіць зараз аўтамабілі, я быў бы багатым. Самым багатым у сусвеце. Што у нас зараз даследуецца, гэта паннацыяналізм. Трошкі аўтарытэт аддасць. Давайте уйдзем далей у... Мы можам абраць электрычнасць. Ну вось. І яшчэ далей у нас будзе магчымасць якраз такі ў машыны высці. Вось давайте ў гэту напрамку бы. Зразумеў, машыны можна даследаваць раней за электрычнасць. Давайте электрычнасць у першую чаргу. Што нам гэта дасць? Гэта не тое, каб усё нам патрэбна вельмі моцна. Тэлефоны, электроніку можа рабіць. Давайте электрычнасць пакуль пойдзем. Таму што ўсё роўна залежыць ад гэтай тэхналогіі. Дыпламатыя, Егіпет. Я вось не ўпэўнены, як сваю зацікаўленасць да нейкіх дыпламатычнае дзеянне. Не патрэбна. Ну добра, я нешта не ўпэўнены, як адзначыць, што я зацікаўлены ў тым, каб атрымаць сабе гэтую тэрыторыю ўвогуле. Быць проста зацікаўленым, не абавязкова, захапляць яе. Таму што было б няблага аб'яднаць вось гэтую нашу тэрыторыю з суседняй, каб гэта была адной тэрыторыяй цалкам. Можна было б проста нейкія палітычныя дзеянні пачаць рабіць. Можа нават іх захапіць бы было б можна, але мы зараз у альянсе, можа за гэтага нельга. Эмбарга. Напасть на суверэнітэт. Вельмі добрыя адносіны. Таму нельга. З гэтымі таксама, хутчэй за ўсё. Можна ўзяць. Яны не будуць згодны на гэта. Так, я спрабую хоць штосьці знайсці. Што можна... Для гэтага трэба адносіны падзнізіць. А адносіны у нас з імі якія? Маджэрцін. Уплыў мы не можам на іх моцна аказваць. Яны нам не задаволены. Да што ж ты будзеш рабіць? А што я магу з вами зрабіць-то ўвогуле? І хутка они анексуюць хто іх? Егіпет.
увогуле вось гэтых наших суседзяў. Окей. Пакуль яны пад уладай Егіпта, я так разумею, ніякіх дзеянняў такіх і немагчыма рабіць. Я хоць што-небудзь магу зрабіць палітычна? Магчыма, пакуль я пратэктарат, нейкіх сваіх асабістых палітычных дзеянняў я зрабіць не змагу. Так, Бахрэйн выпаў у дэфолт, але ўсё яшчэ мы па тыпу ў вайне, калі шчыра. Так-то. Не вельмі на тое падобна ўжо. Яшчэ рукавікі робяцца. Вырашылі яны набыць яшчэ адзін сродак. Падпісалі дамаўленне з Расіяй, пры гэтым ніякіх патрабаванняў з абодвух бакоў. То бок проста хопіць. Разышліся. Ну, в прынцыпе, неблага. Адзіна з мінусаў, што можа рухавікі зараз у цане ўпадуць, на якіх я зарабляю зараз. Ёсць у нас новы рухавік. Спецыяльныя рухавікі для працы, для фабрык. Ротарны. Ці магу я ж чымсьці тут? Гэта для паперы ў асноўным. Вось тут. На жаль, хоць і выраб падвысіцца, але нязначна, таму што спатрэбіцца вугаль і яшчэ інструменты. Мы будзем атрымліваць яшчэ менш, таму што нам прыйдзецца яшчэ інструменты закупаць і яшчэ вугаль. Складанасць. Ну ладно. Мы можам яшчэ пачаць жалеза здабываць, так-то. Ёсць такая думка. Ну, я думаю, можна спакойна проста сядзець і нічога не рабіць зараз. Таму што па грошах мы толькі па крыху выплываем назад. Мы шмат рэсурсаў страцілі на тое, каб расфарміраваць сваю армію. Я не ведаў, колькі гэта займе, таму я толькі зараз тут. Дэманстрацыя арганізаваная рухам, каб атрымаць культурную... неблагі рух, так-то. Дэманстрацыю разогналі, жорстка разогналі паліцэйскія. Абвінаваціць афіцэраў, але альбо сказаць, што гэта мы і мы сказалі гэта зрабіць. Гэта мелкую буржуазія будзе трошки незадаволена і халера з ёй насамрэч. Так, абвінавацім афіцэраў. Гэта не тое, каб нейкая трохі незадаволенасці будзе, але значна менш, чым значна менш радыкалаў з'явіцца. І я зараз вельмі зацікаўлены ў нізкай колькасці радыкалаў. Права чалавека мы зараз атрымалі сабе, і гэта адчыніла нам адразу цэлы шэраг законаў. Пры гэтым у нас яшчэ землеўладальнікі ўсё яшчэ не вываліваюцца з нашага урада. Давайте паспрабуем дабіць ужо нашых землеўладальнікаў, перавядзем усё на сілы, свае паліцэйскія, карацей, дзяржаўныя. Будуць ані шэрыфы, не мясцовыя. У гэтага даволі высокая падтрымка і незадаволенасць. Там зараз кіруе землеўладальнікамі чалавек, якому трошки без розніцу. У яго няма цвёрдых нейкіх меркаванняў, скажем так, палітычных. Ён, карацей, што папулярны зараз, за тое і чапляецца. Таму мы можам зараз прасоўваць трошки законы, якія у нас папулярныя, яны не будуць моцна іх стрымліваць. Так-то цалкам яны будуць незадаволены, але хаця бы стрымліваць гэтага не будуць. Вялікія плюсы. Закон будуць прымаць даволі хутка. У нас даволі папулярны, наш урад папулярны з высокай легітымнасцю, таму усе законы прымаюцца за адэкватную колькасць часу.
і калі не сустракае ніякага супраціву супраць нейкай моцнай групоўкі, то ўсё ідзе даволі хуценька. Па-першае, кожны этап прыймаецца хуценька, то бок ён прагрэсуе даволі бачна. І плюс яшчэ высокая верагоднасць таго, што прымуць у нас ёсць. Чакаем. Землеўладальнікі. Чаму вы зноў атрымліваеце? Я не ведаю, адкуль вы зноў сваю... Вось. Раптоўна яны падскачылі. Просто ні за што. Галасаванне за закон ідзе. Некае паўстанне. Ага. Паўстанне капіталістаў у Лахеі. Лахеі заўсёды небяспечна неяк. Такія сабе суседзі. Ліберальная партыя падтрымлівае асабістага паліцэйскага інстытуту. Падтрымаем ліберальную партыю, няхай. Таму што зараз будуць выбары праз 80 дзён. І зараз ідзе ўжо трошкі гульня паміж партыямі. Нас глобальна гэта не вельмі цікавіць. Ну як? Хто кіруе зараз, то мы і робім. Прасоўваем законы, якія мы можам, але зараз з-за таго, што у нас ва ўрадзе даволі шмат груповак, мы можам паспрабаваць прасунуць любы закон амаль. Ну, зноў жа залежыць ад урада. Прынята. Менш радыкалаў будзе увогуле ад таго, што ад дрэннага стана жыцця. Трошкі менш кіравання, ну, то бок з паўстаннямі, складаней будзе. Так. Што мы можам? Што мы можам? Ёсць вось гэта... мы гэта не прасунем. Вы што? Гэтым усе будуць незадаволены. У нас ёсць расавая сегрэгацыя, што падавалася бы дрэнна, але мы прыйшлі з такога стану, што ў прынцыпе гэта даволі прадвінуты варыянт. Культурная эксклюзія. Гэта не прыманне ўжо на ўзроўні культуры, а не расавай. То бок па тыпу тыя, хто не маюць нічога агульнага з нашай культурай, зусім моцна ад нас адрозніваюцца. Тых мы не вельмі любім, не прымаем. Тых жа, хто маюць культурныя нейкія карані з намі, то тых мы любім трошкі больш. Казанская імперія пачынае, ну, яна падаўляе паўстанне ў Лахеі. Мы гэтым удзельнічаць не будзем. Рэфармуем. Адбыліся выбары. Перамагла аграрная партыя. Потым на другім месцы знаходзіцца партыя вольнага гандлю. Гэта ў нас індустрыялісты. І ліберальная партыя, якую я падтрымліваў, толькі на трэцім месцы з 16% галасоў. Мне можна перафармаваць маю дзяржаву. Зараз не суперлегітымная ў мяне не суперлегітымны мой урад, але ён уключае ў сябе поўнасцю ліберальную партыю і аграрную партыю, і спрэчак у такім кіраўніцтве будзе менш. Любыя іншыя варыянты праводзяць да яшчэ меншай легітымнасці. Справа ў тым, што вы не можаце запіхнуць усіх, каго жадаеце, таму што ёсць фракцыі, якія моцна незадаволеныя адзін адным. А вы жадаеце, каб урад працаваў, таму для ўрада патрэбныя партыі, якія будуць хаця бы трошкі ўжывацца паміж сабою, якія могуць да чагосьці дамовіцца, таму што калі вы проста падзеліся парламент свой, яны проста будуць грызцца адзін з адным і нічога не будзе прынята ў выніку. Трэба шукаць нейкае дамаўленне паміж усімі бакамі. Давайте пашукаем яшчэ нейкі закон, які мы можам прыняць, які нам будзе карысны. Падаткаванне добрае. Можна паспрабаваць пратэкцыянізм прасунуць. У нас там ёсць нават рух на гэта, але ён мне столькі нам гэта вельмі патрэбна. Што я хацеў бы вось гэта прасунуць, штосьці з гэтага. Галасаванне не за грошы, а галасаванне проста галасаванне, як звычайнае. Ты чалавек, ты можаш чытаць, пісаць, калі ласка, ідзі галасуй. Можна вось гэта паспрабаваць. Так, толькі гэта радыкалізуе землеўладальнікаў. Чаму? Ага. Карацей, ёсць зараз жанчыны знаходзяцца ў прыватнасці, літаральна проста належаць. Ну, як па тыпу амаль як рэч, амаль.
як бы так гэта. Так, вось, у жанчын легальна жанчыны знаходзяцца пад абаронай мужчын і у іх мае вельмі лімітаваную колькасць правоў. Права жанчын трошки. Калі так, жанчыны могуць мець маёмасць некаторую. Вось. Іх усё радыкалізуе. Так, яны бясконца незадаволеныя. Ёсць маёмасць жанчын. Жанчыны могуць мець маёмасць, то бок ім можа належыць будынак, ім можа належыць там штосьці. Гэта дае ім магчымасць хоць кіраваць, то бок, ну, напрыклад, ад памёрлага мужа атрымаць сабе ва ўласнасць нейкую рэч, альбо ад сваіх бацькоў. Ну, то бок, яны могуць наследаваць, альбо яшчэ проста набываць. Гэта падвышае колькасць заробкаў, скажем так, колькасць людзей, якія працуюць, то бок яны могуць працаваць на некаторых пазіцыях, па тыпу як просто кіраўніцтва, як арыстакраты или нешта такое. Бо без гэтага яны не маюць аніякай улады. Вот, у сваёй маёмасці. Далей, калі далей ужо зайсці, мы пакуль нажалі да гэтага вельмі далёка, таму што у нас нават няма тэхналогіі фемінізма, нам патрэбна такая тэхналогія, каб далей дазволіць. Можна дазволіць жанчынам працаваць на фабрыках. Ну, па тыпу, жанчына мае права працаваць, права на працу, скажем так. Гэта наступнае. Ну і самае высокае, гэта яны маюць права на галасаванне. Галасаванне абмежаванае, ну то бок голас жанчын не прыраўніваецца да голаса мужчын. Гэта трэба асабіста ў гэтай галіне адчыняць. Мы можам паспрабаваць прасунуць гэтай самай, ну, маёмасць для жанчын, але прыйдзецца пачакаць, таму што мы не жадаем, каб у нас землеўладальнікі паднялі паўстанне, і гэта лёгка пазбегнуць, проста пачакаць. Яны зараз трошкі нездаволеныя тым, што ў нас ёсць, але хуценька будуць вельмі шчаслівыя і радыя бачыць, што мы там увогуле робім вельмі хутка. Таму проста чакаем іх. Культурная эксклюзія, ну, тут з гэтых законаў я не бачу. Што б мы не прасунулі, яно будзе не здавальняць землеўладальнікаў амаль заўсёды. І мы нават некаторыя можам прасунуць з іх. Вось гэта, культурная... О, слухайце, можа давайте ўсё ж таки паспрабуем прасунуць культурнае прыняцце. У нас тады будзе больш варыянтаў, якія людзі могуць да нас прыехаць. Не толькі... Проста зараз мы вельмі абмежаваныя расай. Да нас прыязджаюць толькі жыхары, літаральна з нашай мясцовасці, адкуль-небудзь з Афрыкі. Ось, а іншыя расы не. Зараз мы паспрабуем. І што галоўнае, землеўладальнікам пофіг на гэты закон. А хто супраць? Чаму? Мелкая буржуазія і фермеры незадаволеныя, а яны ў нас у дзяржаўным кіраўніцтве. Хутчэй за ўсё мы не прасунем гэты закон. Выглядае так. Ну нічога. Паспрабуем. Атрымаецца, не атрымаецца, не. Лахей жадае падтрымаць маю незалежнасць. Жадае, каб мы падтрымалі іх незалежнасць. Давайте. Рызыкнем. Я спадзяюся, на мяне брытанская імперыя не вельмі разлуецца. Закон мае закон на культурнае выключэнне, то бок культуры, якія не прымаюцца ў нас, ну, не з'яўляюцца нам блізкімі, тых мы не любім. Верагоднасць на яго прыняцце 25%, на тое, што ён прасунецца 11%, дэбаты будуць 22%, і тое, што яго затрымаюць 40%. Это вельмі высокая верагоднасць. Нам трэба 3 разы прасунуць наш законы гэтыя, альбо 3 разы праваліцца. Так, там нешта яшчэ пачалося, на паўку паставлю. Пратэкцыянізм, рух на падтрымку пратэкцыянізма. У іх скончыліся грошы. Тыя, хто падтрымлівалі гэты рух, яны перасталі выдаваць на гэта грошы. Мы можам альбо задушыць гэты рух, што нам без розніцы, альбо просто атрымаць сабе лаялістаў, сказаць, ну, па тыпу, можа вы сабе яшчэ знойдзеце нейкае спонсорство. Паміж Брытанскай рэпублікай і Эфіопіяй
Узнікае зараз эскалацыя канфлікта. У гульне няма такога, што ты проста аб'яўляеш вайну. Пачынаецца палітычная гульня. Эфіопія у нас незалежная дзяржава. Справа ў тым, што нам трэба рыхтавацца да вайны, таму што калі гэтая палітычная гульня і эскалацыя канфлікта перайдзе ў рэальны паўнавартасны канфлікт, яны жадаюць захапіць Амхару, вось гэты рэгіён брытанцы жадаюць сабе атрымаць ад Эфіопіі. А хутчэй за ўсё нам прыйдзецца ўдзельнічаць у гэтым усім. І для гэтага, я думаю, я магу ўжо ў прынцыпе мабілізавацца. Вот, не ведаю, можа зараз, можа трошки пачакаць. Давайте трошки пачакаем. Таму што мы толькі аправіліся трошки ад папярэдняй вайны. Яшчэ пазарабляем грошыкі, пакуль можам. Палітычная гульня пачынаецца ва ўсю. Зараз ідуць дамаўленні. Аўстра-Венгрыя становіцца на бок Эфіопіі у гэтай палітычнай гульне. Угу. А яны жадаюць... Ведаеце, што Эфіопія жадае? Каб вызваліць нас. Гэта іх патрабаванне ў гэтай палітычнай гульне. Так, падтрымка культурнай эксклюзіі бла-бла сярод інтэлігенцыі. Адкрыта спытала кіраўніцтва ўрад наконт колькасці, калі ўжо будзе прынята закон, іх цікавіць. Біль пройдзе тады, калі ён будзе гатовы. Падтрымка будзе вышэй, радыкалізм таксама. Але і мы атрымаем больш аўтарытэта. Больш аўтарытэт нам не толькі патрэбна, мы можам страціць нам альтэрнатыва, дакументы могуць пачакаць, а людзі не могуць. Гэта падвысіць хуткасць прыняцця гэтага закона, што не вельмі высокі шанец. Насамрэч, давайте лепей сабе аўтарытэт заробім. Эфіопія пагаршае адносіны з намі. На баку Эфіопіі зараз, у канфлікце Аўстра-Венгрыя і Эфіопія. Пакуль што выглядае так, што моц, ваенная моц, настолькі адрозніваецца, што ну так, я не ўпэўнены нават. А мы можам падтрымаць? Угу. Мы можам падтрымаць Эфіопію сваім голасам. Угу. Незалежнасць для нас будзе грашовая смерць. Вось у чым праблема. Таму мы нават проста пачакаем. Гэта канфлікт можа, пакуль толькі дыпламатычнага ўзроўню, ён можа нікуды не выліцца ў ніякую вайну. Вось, калі глядзець толькі на колькасць войск, у Брытаніі ў 2 разы больш войск і саюзнікаў. Флот у дзесяткі разоў больш, у дзесяткі. Таму што 520 флот у Брытаніі, 22 флот у Эфіопіі і Аўстра-Венгрыі. Аўстра-Венгрыя не настолькі вялікая краіна. У іх ёсць некаторы ўплыў, але не настолькі не абмежаваны, як у Брытаніі. Так, рэфармаваць кіраўніцтва я не збіраюся, так, пакідаем як ёсць. Чакаем, паглядзім, што будзе з законам. О, яны прывозяць армію на мой бок. Зараз разгортваць на фронте будут. Давайте мобилизуем наши. Дадим час. Бо пачынаюцца палітычныя манёвры, а хутка ўжо можа перайдзе ў адчынены канфлікт. Так, армія мобілізавалася, але толькі 2 баявых гэтых самых. 2 баявых батальёна. Астатнія знаходзяцца на, яшчэ прызыўнікі, яны яшчэ пакуль збіраюцца. Вайна пакуль усё яшчэ не пачалася, але выглядае так, што перайдзе ў адчынены канфлікт. Людзі скардзяцца на ўзровень жыцця з нашага боку і ў нашых суседзяў Маджарцін. Можна сказаць, што гэта ўсё
А пачакайце-ка, Маджарцін же наадварот горш у іх там сітуацыя. Усё яшчэ султанат. 12,8 сярэдняя. А, ну прыкладна аднолькава у нас. Так. Можна сказаць, што яны хлусяць, і ў іх усё насамрэч дрэнна. Можна сказаць, гэта прыклад глобальнай нероўнасці глобальнай эканомікі, і гэта падтрымае працоўныя саюзы у мяне. Мне падаецца, гэта найлепшае пакуль што ў гэтым выпадку. Альбо сказаць, ну, гэта тое, як рэчы адбываюцца, і мы атрымаем сабе выпаўку радыкалу. Давайте лепей падтрымаем працоўныя саюзы. Так. Робл Кенадід незадаволены, што ніхто не можа знайсці сабе падтрымку. Ён жадае вось культурную эксклюзію. Это якраз такі рух, праз які я спрабую прасунуць зараз закон. Ён сыдзе. Не, слухай, пакуль пабудь тут. Змены ў рухе гэтым патрэбна. Ну, давай, няхай будуць змены. Што-небудзь, да, ён яшчэ застанецца і нешта паспрабуе зрабіць. Прайшлі годы з таго моманта, калі было забанена рабаўладанне. Ідэалы рабаўладання сярод землеўладальнікаў моцна, ну так, супакоіліся, карацей. Яны не настолькі жадаюць быць рабаўладальнікам. Так. Что мы можем обрать? У нас есть два варианта, як рэагаваць на это. Зноўку Толстой. Ну, амаль. С цыгаркай. Мы можем выбачыць іх по типу... яны ў любым выпадку страчваюць сваю ідэалогію, накіраваную на рабаўладанне. То бок ёсць такая ў іх ідэалогія, і яна просто не будзе ўзнікаць. Не будуць падтрымліваць далей. Што ў нас можна? Можна выбачыць іх по типу, ну, нам усім трэба по типу супакоіцца і, ну, карацей, знайсці агульную размову. Што мы атрымаем? Яны будуць больш задаволены, землеўладальнікі, бліжэйшыя 5 гадоў, але у нас будзе з-за дыскрымінацыі палітычная сіла будзе вельмі... Усе, хто знаходзіцца у дыскрымінацыі зараз, яны страчваюць палітычную сілу вельмі моцна. І радыкалаў ад дыскрымінацыі будзе значна больш. Альбо можна сказаць, што вы мудакі, гэта было дрэнна, і тады мы атрымаем радыкалаў сярод сярод вышэйшага слоя насельніцтва, і упадзе палітычная моц землеўладальнікаў, і таксама яны будуць трошкі незадаволены, там мінус 3. Мы можам сабе дазволіць другі варыянт, яго і абярэм. Такім чынам, можам мы... Калі ў нас атрымаецца маргіналізаваць землеўладальнікаў, вось яны паляцелі ўніз з-за гэтага рашэння, калі атрымаецца іх піхнуць у маргінез, то мы можам спакойна потым прымаць любыя законы, не боючыся, што прыйдуць злобныя землеўладальнікі, якія будуць незадаволены нашымі дзеяннямі. Ну, перажывем неяк. Войскі высаджваюцца ў нас, але з іх боку 28 батальёнаў. А з нашага боку 5 батальёнаў. Кайфы! Мы ўсе памрэм. Трэба было збіраць войскі адразу, як толькі канфлікт пачаўся. Пачалася вайна. Паўнавартасная. Баявыя цэлі ў Брытанскай рэпублікі. Захапіць Амхару і як это, humiliate. Слово вылетело з головы. Давайте-ка. Я загуглю. Слова я не памятаю. Humiliate. Прыніжаць. Зняважыць. Зняважыць Аўстра-Венгрію, якая стала саюзнікам Эфіопіі в этом выпадку. Гэта палітычныя бонусы. Падзенне прэстыжу, і на гэтую краіну стане прасцей уплываць. Вось што дае прыніжэнне. А мы можам... што жадае Эфіопія, гэта вызваліць нас. Чаго мы не жадаем. Не. Вызваленне нас, гэта будзе дрэнна.
Так, там публічныя праблемы з новым гэтым законам. Мы можам атрымаць сабе адное паслабленне, але верагоднасць яго падняць. І я думаю, гэта будзе няблага. Верагодна, што прымуць падвысілася. 54% ўжо. Няблага. Вельмі, вельмі няблага. На гэтым фронте 127 батальёнаў з боку Аўстра-Венгрыі. Нам кабзда. Гэты фронт праламаюць проста імгненна. Брытанія зараз збірае... пачакайце-ка, так ужо ўсё. Баявыя дзеянні пачаліся, літаральна. Нашыя батальёны знішчаюць проста імгненна. Проста пераязджаюць іх. Яны не ўтрымаюць зямлю гэтую аніяк. І вось. Монархізм. Мы пратрымалі рэпубліканскі ўрад шмат гадоў. Ужо амаль засталося вельмі няшмат тых, хто памятае старую монархію з усімі сваімі прыкметамі. Так, нам трэба пакінуць... Вось гэта цікава. Вось у гэты момант, хутчэй за ўсё, страціць апошнюю ўладу і ідуць маргінез землеўладальнікі. Яны страцяць амаль усе ідэалогіі, якія звязвалі іх з монархіяй, і яны ніколі не будуць больш рэалістамі. Яго ідэалогія... яна ўжо такая і ёсць. Ну, давайте, пакінуць мінулае па-за намі. Таму што можна яшчэ такое, некая праблема ў ностальгіі няма. Не, давайте, няхай не будзе сярод іх прыхільнікаў монархіі. Бо монархістаў мне зараз толькі не хапала. Яшчэ зноў гэты самы вяртаемся у султанат. Гэты фронт правальваецца проста паўсюль. Яго немагчыма абараніць. Проста немагчыма. Зараз ён будзе прасоўвацца, нават не падаспее падмацаванне ад брытанскай імперыі, якое там і ўсё яшчэ пакрыху едзе. Так, падмацаванне ад Брытаніі проста не паспее сабрацца. Страцім яго значна хутчэй. Давай, дзе там армія? Я нават не бачу, як яна далучаецца да нас. Яна дзесьці па чыгунцы. Оп, усё. Адыходзім. Нас, скажем так, кантралююць зараз. Добра, нашыя войскі, так як яны былі сабраныя, яны перасоўваюцца на іншы фронт, вось на гэты. І тут пакуль справа ідзе няблага. Самы асноўны кулак, якім ударылі, увогуле з боку Эфіопіі, прыйшоўся як на здзіўленне, мы больш сталі важнай цэлью для іх. Ну, добра. Перамяшчэнне на іншы фронт ад нас займе некаторы час. Там мобілізацыя яшчэ поўнасцю нават не здарылася. Што гэта? Абарончы пакт, Катірі. Вы хто такія, Катірі? Так, у вас палітычна нейкія праблемы. Катірі, гэта... Дзе вы, блин? Я не магу зразумець. Што гэта? Вось гэтыя, хлопцы, ўсё зразумеў. Абарончы пакт. Добра, і хто яшчэ? Махра. Абарончы пакт. Ну, давайте пагадненне зробім. Катары, я не ведаю, Катсірі. Тут па ідэі зараз просто Саудовская Аравія, мне падаецца, в гэтым баку. Гэта рэгіён такі ўжо хутчэй. Мы называемся Варшангале, але калі ўжо так глядзець, то мы частка Сомалі, адна з 4 правінцый Сомалі. Нашыя войскі зараз усё яшчэ перагрупіроўваюцца. Дзе яны? Я так разумею, на фронт. А дзе яны? Вось, ўжо пабачыў нарэшце.
Добра, што тут ёсць жалезная што ёсць чыгунка, і яны даязджаюць хуценька. Ну а далей ужо ў поле пайшлі. Гэты фронт усё яшчэ на нашым баку, нягледзячы на тое, што ён гіганцкі, вельмі працяглы. Колькасць людзей на ім проста зашкальвае. І высаджваемся тут нашим батальёнам. Гэты фронт. А чаму ён прасоўваецца? У сэнсе ён прасоўваецца. Чаму? Ён не павінен прасоўвацца. Захраз. Угу. Эфіопія паспрабавала яго прасунуць, але зараз нешта спынілася. А, вось, трошкі прасунуўся. Актыўныя бойкі ідуць зараз у гэтай частцы, і ад гэтага залежыць, ці будзе прасоўвацца фронт далей. А нас бойк закончана была. Мы зараз сваімі войскамі займаемся тым, што проста фронт утрымліваем, дапамагаем вось гэтай групоўцы. Дзе тут актыўная? Адна бачу. Аўстра-Венгрыя... А, вось у гэтым, на гэтым накірунку адступае зараз. Кірунку. Так, мы тут яго прасунем, яны адступаюць, добра. З гэтага боку мы таксама прадаўліваем, то бок мы прадаем зараз увесь фронт. Яшчэ падтрымка едзе. Так, бойка актыўная скончылася. Пачаліся наступныя, і пакрыху з кожнай бойкай мы прасоўваемся ўсё далей і далей. На жаль, з нашага боку, ну, наш фронт, канкрэтна наш бок, ён хутчэй падтрымліваючы. Мы актыўнага нападзення не вядзем. А давайте паглядзім, якой план у нашага генерала зараз. Генерал? У цябе прыказ абараняцца. Давай прасоўваць наперад фронт. У цябе прыказ. Калі што, будзем прасоўвацца. Збіраюцца войскі, і тыя бойкі, якія адбываюцца, мы ўсё яшчэ працягваем прасоўваць іх наперад. Можна пабачыць нават пакрыху з'яўляюцца сцягі Брытанскай рэпублікі, яны пакрыху захапляюць гэтую тэрыторыю. Бойкі ідуць усё глыбей і глыбей у тэрыторыю гэтага рэгіёна. Адступаюць войскі у вялікай колькасці. Прычым як з аднаго, так і з другого боку. Я не вельмі разумею, што адбылося. Дзесьці адчыніўся яшчэ адзін фронт? Ага. Брытанская армія высадзілася на тэрыторыі Аўстра-Венгрыі і пачала захоп на там. Але Аўстра-Венгрыя зараз мае дастаткова там батальёнаў, каб абараніцца, таму гэта ўсё вельмі дрэнна скончыцца для Брытаніі, якая там паспрабавала гэта зрабіць. Пры гэтым мы ўжо даціскаем гэты фронт і атрымаем кантроль над гэтай тэрыторыяй. Так што, у прынцыпе, выглядае так-то, ну, падтрымка вайны на баку Брытанскай рэпублікі значна ніжэй, чым у Эфіопіі. Эфіопія яшчэ бодра трымаецца. Вось толькі пытанне, хто ўсё роўна будзе кантраляваць, таму што на гэтым фронце амаль нікога не засталося. Мы зараз вельмі хутенька яго будзем праціскаць далей. За ўсё атрымае Брытанія перахопіць усю Эфіопію, дацісне тут поўнасцю гэты фронт і зможа накіраваць свае войскі далей на Аўстра-Венгрыю. Саму. Я нагадаю, што Аўстра-Венгрыя толькі пажадала ўдзельнічаць у баявых дзеяннях.
Так-то Эфіопія ім не калонія. Яны маглі бы просто не забіць. Але гэтага не адбылося. Далей адбываецца захоп тэрыторыі. Гэта ўсё кава, ну бойка за каву. Цікавае патрабаванне ад Эфіопіі. Самае дрэннае, што можа адбыцца, гэта яны падпішуць мір з пагадненнем, што мяне вызваляюць ад пратэктарата Брытаніі, таму што калі гэта адбудзецца, у мяне праблема. Ну, яна не такая праблема, як у пачатку гульні, не настолькі жорсткая, таму што у мяне былі зачыненыя мяжы, я гандляваць не мог, людзі да мяне не ішлі і было ўсё зусім дрэнна. Ой, зараз я магу хоць падпісваць дамаўленні і прадаваць свае рухавікі, напрыклад. Нешта збалансаваць, карацей. Але нам зараз прыйдзецца яшчэ набываць шмат будынкаў для таго, каб проста бухгалтараў усіх трымаць, якія будуць займацца купі-прадай, літаральна. Так. Карупцыйны скандал у інтэлігенцыі быў знойдзены падчас прыняцця гэтага закону. Верагодна, што закон будзе прыняты ў любым выпадку ўпадзе. Але я магу атрымаць сабе яшчэ адну затрымку і падвысіць сабе. Давайте паспрабуем вось гэта. Трошкі бюракратыі, трошкі прыняцця закона, там разбяруцца і паглядзім, куды гэта ўсё выйдзе. Ну так, Эфіопія амаль захоплена ўжо. Цалкам. Наша армія пакрыху мабілізуецца. Мы тут хоць і мы неяк дзіўна дапамагаем. Выглядае так, што нашы войскі не ваююць увогуле, а проста вось сядзяць у акопах і трымаюць фронт. Пры гэтым, ну, страта людзей аніякай. Мы проста сядзім. Бо ў бойках актыўных мы не ўдзельнічаем. Ну, што і добра, мы менш людзей страцім, я так-то не супраць. Закон, калі ласка, прыміся, бо ты нам адчыніш яшчэ некалькі магчымасцяў. Эфіопія вельмі шмат страціла зараз падтрымкі сваёй вайны, таму што велізарная тэрыторыя Эфіопіі зараз ужо не пад іх кантроль. А мы працягваем тапіць канвоі, якія праходзяць праз вось гэтую кропку. Калі што, у нас тут сядзіць наш флот, займаецца тым, што палюе на розныя караблі. Капітуляцыя. Захоп Амхары адбыўся. Што? І яны ўсё ж такі пагадзіліся. Пачынаецца. Брытанія пагадзілася на то, каб вызваліць мяне узамен на тэрыторыю. То бок атрымліваецца. Зараз я вольная дзяржава... А, не, пачакайце-ка. Не вольная дзяржава? Я не разумею. Я ўсё яшчэ належу Брытанскай імперыі. Что за херня? Чаму там было напісана, што мяне вызвалілі? Ну, яны дамовіліся на пагадненне было на то, каб мяне вызваліць. А ў выніку нічога ніхто мяне не вызваліў. Не, я не супраць, так-то. Просто зараз гэта літаральна яна напісала, а потым гульня такая, ну вось, пагадненне, частка і пагадненне было вось гэта. А я ўсё яшчэ належу Брытанскай імперыі. Гэта не блага, як я ўжо сказаў. Добра, цудоўна. Дыпламатыя. Што я магу увогуле дзеянні якія з Эфіопіяй? А ніякіх палітычных дзеянняў у сваіх я не магу рабіць. Ну і ладно.
працягваем ігнараваць просто. Мы пачынаем зарабляць трошкі грошкаў. У нас былі даволі моцныя грашовыя страты за апошні час. О, яны набіраюць грошай, каб яшчэ адну індустрыю рухавікоў адчыніць у нас. Цудоўна. А рухавікі ж зараз зарабляюць менш. Можа, яны перадумаюць? Бо выглядае так, што быццам бы нікому гэта не патрэбна. Мы можам увогуле адчыніць у сябе кампанію па кангламерат Варсангаліі, кангламерат рухавікоў. Вось. Заснаваць. Не тое, каб там карысныя бонусы былі ў гэтай кампаніі, але ёсць такая опцыя. У нас уже даволі шмат фабрык рухавікоў. Тут нічога карыснага. У нас есть 17% шанец, што у нас просто заблакуюць гэты закон, і ён зусім разваліцца на этапе галасавання. Але ёсць яшчэ неблагі варыянт, што ён усё ж такі пераможа. Так. Бонусы. Землеўладальнікі супакойваюцца. Усё больш і больш. У іх будзе ўсё менш з тым, як зараз адбываецца, хутчэй за ўсё, яны будуць на менш рэчаў радыкалізавацца з-за таго, што яны перасталі быць рабаўладальнікамі, ім стала трошкі пофіг то, што ў нас няма манархіі. Хутчэй за ўсё, некаторыя рашэнні ўжо будуць без розніцы ім, і такім чынам яны нават не будуць радыкалізавацца. Інцыдэнт адбыўся на чыгунцы Варсангаліі. Вельмі хуткае рашэнне з боку інжынера рухавіка, ну, гэта сама лакаматыва. Гэта адзінае, што выратавала людзей і не трапіла ўвесь цягнік, не трапіў не разбіўся, я так разумею. Толькі некалькі людзей памёрла, але яшчэ за некаторы час прыбіраць гэта ўсё. Ён памёр падчас гэтага інцыдэнта. Шкада. Можна падтрымаць рух працоўных. Вітаю, Багему, вітаю. Падтрымаем рух працоўных, ён аб ім павінны памятаць. Там да гэтай моткі не хапае, каб яна яшчэ, не, у цэлым ідэальная мотка, мне падабаецца, як яна цалкам аб'ядноўваецца ў адну з цягнічком. Прынялі закон, зараз у нас есть культурная exclusion, выключэнне, але ў сэнсе, што людзі не прыманне культурнае. Гэта яшчэ адзін крок на нашым шляху. У нас была дагэтуль расавая сегрэгацыя, а зараз мы просто не прымаем тыя культуры, якія не нашы. То бок мы пакрыху становімся ўсё больш адкрытымі для розных людзей. Гэта падвышае яшчэ базу тых людзей, якія могуць да нас мігрыраваць, таму што мігранты складаюць большую частку нашага насельніцтва. Большую у сэнсе, што зараз 540 000 чалавек усяго ў краіне, а мы пачыналі са 100 000. Усе астатнія 400 000 з'яўляюцца рэальна проста мігрантамі. Круто, я не бачыў гэтую ўзнагароду. Вітаю, Nine Ravens. У сэнсе я вырашыў не працягваць пятнічную рубрыку. Вы бачце мяне, я жа ўключаў. Што такое? У мяне апошнім часам, пасля апошніх апдейтаў у Твічы, трошкі пачалі адвальвацца некаторыя скрыпты. Узнагароды у вас, па ідэі, галасаванне павінна было быць уключана, але з вашага боку узнагароды не ўключыліся. Дайце-ка я зараз іх уключу. Так. Оп. Уключылі.
Усё. Узнагароды з'явіліся. Так, гэта не па плану, выбачаюся. Галасаваць за гульні ўсё яшчэ можна. Зараз павінны былі з'явіцца ўсе ўзнагароды, занасіць на гульні ўсё яшчэ можна. А ніякай праблемы. Ужо ўключыў. А ад пятнічных стрымоў я адмаўляцца не буду, мне вельмі падабаюцца яны. Кожны стрым для мяне... Дай саўдзіма. Ну, зараз заробіш трошки. Нормально. Мне вельмі падабаюцца усе пятнічныя стрымы. Я ад усіх наших пятнічных стрымоў атрымліваю вялікае задавальненне. Хайлікс яшчэ атрымлівае 1000. Як там у нас справу Хайлікса, мне падаецца, ён даволі далёка ўжо забраўся, не? На другім месцы, добра. Грошыкі ў нашага насельніцтва з'явіліся на тое, каб адчыніць фабрыку па вырабу шкла. Добра, няхай робяць яе. Баям, я не заўсёды сачу за ўсімі навінамі, але я бачыў, што там нейкія праблемы з тыктокамі, са стрімінгам у тыктоках. Я не вельмі разбіраўся, бо часу не было. Цікава, у чым там праблема. Нешта яно выглядае не вельмі цудоўна, страйкаў атрымаць шмат. Так, мы можам сабе дазволіць яшчэ 3 батальёны прызыўнікоў. Наше насельніцтва гэта дазваляе, плюс яшчэ новыя тэхналогіі падвалілі. Плюс, я думаю, яшчэ да нашага узяць шрапнельную артылерыю да нашых ваяроў. Гэта будзе патрабаваць вельмі шмат рэсурсаў. Не, давайте не зараз будаваць потым. Тик-ток козлы, коротко і ясна. Я пашырыў сваю колькасць прызыўнікоў зараз яшчэ на 3 батальёны. Такім чынам у нас будзе яшчэ больш армія. Наша армія агулам будзе складаць 12 батальёнаў у выніку вайны. Я магу неяк яшчэ тут нешта змяніць, так каб мы маглі, можа, зарабіць трошки больш. Каб паглядзець па тэхналогіях, што ў нас па будынках увогуле. Выраб шкла, там яшчэ паглядзім, калі ён дабудуецца. Вырошчваць фігі мы не будзем. Рухавікі можна больш, але выкарыстоўваючы больш вугля і інструментаў. Гэта не самы благі варыянт, але я бы пакуль гэтага не каранаў. Так. Ферма. Можна вырошчваць больш ежы на фермах. Мне падабаецца гэты варыянт. Мы можам яшчэ атрымаць сабе... Гэта проста выкарыстоўваем менш працаўнікоў. Будзе выкарыстоўвацца трошки больш жалеза і... Давайте зменім, чаму бы не. Транспартацыя. Больш... забруднення, але ці мы атрымаем больш... менш людзей будзе выкарыстоўвацца для працы. Складаненька. Накрытыя рынкі мы зробім, мне падабаецца. Тут мы нічога змяніць не можам. Трамваі публічныя, цудоўна. Пакрыху зараз. Проста мы гэтага не краналі даволі даўно, таму што неабходнасці не было, мы не вельмі развітыя былі. Мы можам зарабляць вось яшчэ тут больш. Паравыя рухавікі, цудоўна. Стонукс наш. Усё ў парадку. Праблема ў тым, што тик-ток пакуль не на кожным са стрымоў знайшоў парушэнні правіл. У першым выпадку праз слова азарт палічыў, што я гуляю ў казіно. Я гуляла ў дыснеўскі Animal Crossing для дзяцей і даў бан на 3 дні. У другім выпадку ён сказаў, што мой контент недастаткова арыгінальны і перастаў рэкамендаваць стрым. Ну, кабзда. Карацей, нібыта ў Беларусь вярнулася. Ну, нешта гэткае такое сабе. Зусім не круто. Так. Публічны транспарт у нас будуць трамвайчыкі трошки. За гэта будзе выкарыстоўвацца больш транспартацыі. Я думаю яшчэ ўзяць на нашыя плантацыі кавы
Узяць вось гэта. Такім чынам транспартацыя будзе больш патрэбна. Ну так. Больш забруднення будуць выкарыстоўвацца будзе выкарыстоўвацца чыгунка для таго, каб перавозіць з плантацый. Гэта будзе выкарыстоўваць больш транспартацыі, лагічна. Але яе кошт за гэтага ўзляціць, але такім чынам пачне зарабляць чыгунка больш. Сам сабе ствараю запыт на ресурс. Можа, нават мае сэнс зараз у чыгункі адключыць гэта самае. Адключыць субсідыі. Я думаю, калі я іх адключу, то яно, в прынцыпе, ўсё збалансуецца, тое на тое атрымаецца. Таму што пры субсідыях мы выплачваем зарплаты усім працаўнікам за кошт дзяржавы. Ім без розніцы, за колькі прадаваць свае тавары, яны прадаюць іх па самай нізкай цане. Я ўсё адно ўпарта хачу тэсціць далей. Вельмі хочацца спадзявацца, што гэтая платформа нам дапаможа знайсці новых гледачоў. А то нібыта мы на твічы і ў твітары ўжо ўсіх гледачоў знайшлі. Пакуль усю маршрутку не забаніць, спрабаваць не кіну. Я цябе падтрымліваю ў гэтым цалкам, бо у мяне ёсць адчуванне, што ёсць яшчэ людзі, ёсць шмат людзей, якія хацелі бы паглядзець стрымы, Twitch, увогуле YouTube таксама. Просто яны не займаюцца пошукамі актыўна, і гэта трэба ісці да іх. Таму я цябе цалкам падтрымліваю, ты малайчына. Дзякуй табе вялікі. Так. Шкло у нас амаль гатовая фабрыка шкла. Як я і сказаў, яно збалансавалася. У выніку заробкі з'явіліся, яны нават лепей заробкі на... Як сказаць, заробкі не вельмі добрыя на чыгунцы зараз. Але людзей, якія жадаюць працаваць нават за нізкую аплату, іх хапае, таму што яны не знайшлі па нейкай прычыне, яны не знайшлі сабе працу ў іншых установах, і такім чынам бізнес чыгункі сам па сабе пачынае зарабляць. Так. Угнаенне, новая тэхналогія. Вова, з'явілася шкло. Мы можам рабіць кераміку, і мы ў гэта адразу пойдзем. Просто адразу. І мы можам яшчэ выкарыстоўваючы дадаткова трошкі больш свінца, мы можам вырабляць больш гэтага шкло даваць свінец, такім чынам мы будзем атрымліваць больш ресурсаў за меншы кошт. Я таксама так лічу, у нас вельмі шмат патэнцыйнай аўдыторыі, я хачу знайсці яе і прывесці сюды для ўсіх. Ну, глядзі, па ідэі, як бы гэта павінна ты не адна рабіць. Па ідэі, таму што ты не зацягнеш не ўсе гледачы, якія табою зацікавяцца, яны не ўсе, напрыклад, гледачы, скажем так, Рудзі, напрыклад. Альбо мяне, альбо гэтага самага наша Грэля, ну, каго заўгодна, увогуле, любого стрымера. Вось. Мне гэта ўсё яшчэ розная аўдыторыя, але тое, што ты робіш, гэта вельмі файна. Працягвай, калі ласка. Не хацелася б давесці твой аккаунт да бана, вядома, таму асцярожненька там, але так, гэта вельмі патрэбна. Так, кераміка даволі патрэбная, але не ў вялікай колькасці. Можа, нам прыйдзецца ўсё ж такі перайсці на нейкі іншы... Пачакайце, там кошт нешта скоча вельмі дурнымі тэмпамі. Мне зараз кошт на кераміку упаў. Можа, мае сэнс не рабіць самастойна кераміку, а ўсё ж такі набываць яго. Вось, так. Давайте просто звычайнае шкло рабіць, бо яно больш... Яно патрэбна ў нас больш. Рэальна. Мы амаль не зарабляем ад таго, што мы робім кераміку. Давайте пераключымся, мы такім чынам будзем рабіць больш простага выраба, які будзе больш патрэбным. Людзі яго будуць больш купляць, і мы на гэтым заробім. Ну, як мы заробім? Я зараз вырашаю гэта за сваіх, па тыпу... Гэты бізнес нават не мне належыць, ён належыць фінансаваму раёну, а калі дакладна, фінансавыя раёны, дзе ён? Вось ты. Ён належыць. Дзе вы, працоўнікі мае розныя? Капіталістам, бюракратам і клеркам.
Так што тэхнічна гэта зусім не пад маім кіраўніцтвам, ну, але ў мяне ўсё роўна ёсць магчымасць гаварыць, што яны будуюць. Гэта трошкі дзіўны момант у гульні, але калі гэта пазбавіць нас, то будзе пытанне, чым мы ўвогуле будзем займацца тады, а? Якія рашэнні мы будзем прымаць? Мы там новыя тэхналогіі адчыняем, а не можам нікуды іх прымяніць, правильно? Чыгунка ўвогуле падабаецца, я так бачу. Так, чыгунка працуе на максімум. І людзі, якія там працуюць, рэальна ўсё занята. Заробкі на чыгунцы таксама растуць, таму ўсе шчаслівы. Тым, што я зняў субсідыі, гэты бізнес зараз пачаў зарабляць больш, чым я на субсідыях яго падтрымліваў. Чыгунка цудоўна працуе. Мы ўсё яшчэ з'яўляемся разламанай дзяржавай. У нас няма магчымасці аб'яднацца нармальна, таму што мы не можам аб'явіць, напрыклад, вось гэтую тэрыторыю проста напасць на яе. Адсутнічае ўвогуле ў гульні такая магчымасць. Тым больш, што мы з'яўляемся пратэктаратам брытанскай імперыі. Яны нам не дазволяць проста вырашаць самастойна, на каго мы жадаем напасці. Я бы ўвогуле з імі пасябраваў і аб'яднаўся адну дзяржаву, але таксама не бачу такой магчымасці ніякай кнопкі. Гэта быў бы ідэальны варыянт. Ну добра, працягваем сядзець. З'явіўся рух на абавязковыя публічныя школы пачатковыя. І вы не паверыце, хто іх падтрымлівае. Іх падтрымліваюць землеўладальнікі. Не халеры сабе. Абавязковае навучанне ў школах для дзяцей падтрымліваецца ў першую чаргу. Галоўны рух, ён увогуле з боку... Не, яго падтрымліваюць рух. Абавязковыя дзіцячыя школы, гэта ж, ну, круто. Што нам дасць? Гэта больш лепшы інстытут і смертнасць сярод працоўнікаў знізіцца. Цудоўна. Давайте падтрымаем іх, давайте дапаможам ему гэта. Хто незадаволены будуць, гэта індустрыялісты, але хто іх пытае, правильно? Так, людзі скардзяцца, што ў Маджэрцін людзі жывуць лепей. Ачмурэлі, што ли? Незадаволеныя вам. Я прывыкла, што я надзвычайна за нейкую лухту. Звычайна. Але гэта дзіўна. Гэта падтрымліваецца лідарам увогуле... Вядзе група землеўладальнікаў падтрымлівае, лідарам з'яўляецца ўзброеныя сілы. Ні халеры сабе, які паварот, а? Ёсць высокая верагоднасць, што мы не прасунем гэты закон, бо яго не падтрымліваюць індустрыялісты, і пакуль штосьці, чамусьці вельмі даволі моцны рух на тое, каб пакінуць як ёсць. А чаму? Шмат людзей падтрымліваюць індустрыялістаў, я зразумеў. Дзівосна. Вось такая дзіўная сітуацыя у нас. Зараз мы будзем змагацца з індустрыялістамі. Анархія адчынена. Добра, неблага. Можна заняцца яшчэ трошкі мікраменеджментам нашага рынку. Тут можна не завозіць зерне ўжо. Што бы нам такое... Мы можам пачаць прадаваць, можа... Што-небудзь, што б нам такое пачаць прадаваць. У нас шмат рухавікоў. Мы можам іх прадаваць за неблагую кошт. У Сіцылію, у Персію, у Мевары, не ведаю дзе гэта, Кабулі. Шмат хто жадае рухавікоў. Давайте падымем... Занадта ўжо перастараўся трошки. Нейкі з гэтых рынкаў дакладна праваляцца, таму давайте паглядзім адразу самы нізкі абярэм, вось гэты. Усяго. Прыбярэм. Напрамкі экспарту у нас пакрыху будуць развівацца, паглядзім, што з імі будзе. Так, узнікае канфлікт зноў на гэтай тэрыторыі, дыпламатычныя манёўры. Аўстра-Венгрыя і Французская рэпубліка. На апентамент адпраўляецца яшчэ 2500. Дзякуй, вялікі ваўчара. Я планую увогуле бліжэйшым часам, увогуле быў план, можа, на сёння, калі б я не быў такі стомлены, я бы ўзяў на стрым The Longest Journey. Я разумею, што
Ён можа быць не для ўсіх, але мне цікава яе прайсці. Я жадаю паглядзець сюжэт яе. Вось. На жаль, просто у мяне сёння галавы ўжо не хапала, там point-and-click такія брутальныя старога тыпу, і я разумеў, што я яго просто не пацягну. Так. Угу. У нас нейкія праблемы з легалізацыяй публічных школ. Хутчэй за ўсё, у нас вельмі зніжаецца верагоднасць. Хутчэй за ўсё мы не прасунем гэты закон, а ніяк. Таму, так, мы бы за Longest Journey я буду пакрыху гуляць, не абяцаю, ну, то бок, калі за яе галасаваць за Longest Journey, то, вядома, стрымоў будзе больш. Ну, таму што гэта як мінімум адзін дзень у тыдзень ён будзе. Вось. Але я, вось, калі магу, калі ёсць жаданне, калі ўсё сападае, то без праблем. Бо я жадаю пабачыць яе. Так. Чыгунка, цудоўна. Кайфы. Ідзе цудоўна, на жаль. Вось. Інструменты хутка ў нас набяруць яны грошай, а ў нашым частным сектары набяруць грошай на фабрыку інструментаў. З фабрыкай інструментаў знізіцца кошт на некаторыя рэчы, на вырабы, якія адбываюцца зараз. Я яе не рабіў, таму што фабрыка інструментаў патрабуе дрэваў і сталі альбо жалеза. Вы паглядзіце на маю краіну. Якое дрэва, якая сталь, вы аб чым увогуле? Таму я гэта нават не будаваў, таму што выглядала як дурная ідэя. Мне падаецца, мы публічная школа не атрымаем ні ў гэты раз. Наш пясочак стронг, але не настолькі. Так, землеўладальнікі пакрыху там супакоіліся, яны ўжо ўвогуле не супраць нічога. Яны задаволеныя такія: вау, ты малайчына, парламенцкая рэпубліка ўвогуле зашыбісь. Вось. Нам бы прасунуць яшчэ нейкія крутыя законы, але, ну, пакуль спрабуем публічныя школы. У нас шмат чаго можна яшчэ дадаць у нашай сістэмы. Так. Бла-бла-бла. Інтэлігенцыя патрабавала некалькі кампрамісаў, каб прыняць абавязковыя пачатковыя школы. Але падтрымліваючыя ўзброеныя сілы, яны ўжо знайшлі, ну, яны ўжо лічаць, што рэформа ўвогуле будзе знішчаць. Ну, гэтыя змены трошкі, ну, такія сабе, ім не спадабаліся. Ну, ва ўзброеных сілах, нягледзячы на тое, што яны галоўныя в гэтым напрамку, давайте падтрымаем лідара ўзброеных сіл. Няхай ён скардзіцца, няхай яму не падабаецца тое, што прапаноўваюць інтэлігенцыя, але гэта падвысіць верагоднасць. Верагоднасці так нізкая трэба. Монарх, я, можа, агаварыўся дзесьці, у мяне я трошкі плыву. Наступнае, на што набіраюць грошы у нас, гэта яшчэ адна індустрыя рухавікоў. Яны ўжо забыліся. Так, яны ўжо ўсё. Сярод землеўладальнікаў яны нават яшчэ больш падтрымліваюць мяне. Мне бы іх наадварот ужо, можа, не трэба прыніжаць, а трэба ў сябе ўтрымліваць. Таму што яны зараз у маргінэс укатваюцца. 4,6% яшчэ ўпадуць за 4,5, яны знікнуць. Ось. Зараз хоць і невялічкая падтрымка, але хоць якая. У іх у лідарам зараз увогуле з'яўляецца рэфарматар, які жадае паляпшэння для, ну, па тыпу, для даць жанчынам маёмасць і вось дзяцей, напрыклад, падтрымаць. Вось такія пажаданні ў яго.
І гэта лідар землеўладальнікаў, гэта тыя, з якім мы змагаліся. Гэта кансерватыўная партыя, ўсё, што ад яе засталося, але, на жаль, у іх настолькі няшмат уплыву, што гэта нам не вельмі падыходзіць. Індустрыялісты зараз з-за таго, што адчыняецца ўсё больш і больш фабрык, індустрыялісты атрымліваюць усё больш прыхільнікаў і моцы палітычнай. І яны ўжо пакрыху ператвараюцца ў праблему, таму што супраць індустрыялістаў ёсць... прасунулася далей на наступны крок. Пачатковая школа. Ну, добра, няхай працягваюць. Так, індустрыялісты прыходзяць да ўлады, іх групоўка становіцца занадта моцнай і ўплывае ўсё больш. Гэта з-за таго, што яны маюць грошы. Калі мы зменім галасаванне на іншы тып, што будзе складана, таму што гэтаму будуць супраціўляцца... землеўладальнікі ўсё роўно будуць супраціўляцца, але не тое, каб моцна. Індустрыялісты будуць нават супраціўляцца гэтым зменам. Нам трэба змяніць наш урад, каб мы маглі прасунуць іншы тып галасавання. Зараз пры бягучым галасаванні індустрыялісты маюць занадта шмат уплыву на ўсё. Занадта. І так будзе горш толькі становіцца, таму што багатыя будуць становіцца ўсё больш багатымі, і яны будуць усё больш уплываць на ўрад. І, вядома, яны будуць абіраць тое, што ім зручна. Сярэдні ўзровень жыцця. У параўнанні з тым, як яно было у пачатку гульні, усе людзі ў маёй краіне жывуць багата. Просто капец. На жаль, гэтага недастаткова, каб перагнаць... Ну, так-то, калі паглядзець, узровень жыцця, бачце, чырвоненькім дрэнна, зялёненькім добра. Мы у рэгіёне ў мясцовым увогуле жывем як каралі. Вось ужо не браць цэнтральную Афрыку. Такая жесть тут адбываецца. Ну, кайфы. Мы увогуле, у нас усё няблага. Так-то. Мы самы найлепшы пясочак. В нашым пясочку столькі ўсяго. Антиэфіопскае лобі у нас развалілася ў нашым урадзе. Што, ў прынцыпе, няблага. Без розніцы. Землеўладальнікі перайшлі ў маргінез. Поўнасцю. Дэбаты наконт новага закону. Так, сацыяльны клуб папулярны у адукаванага класа мае салон у Мікліша з... І госць, прыглашоны госць у гэтым клубе Хасан Кайліб, лідар інтэлігенцыі. Ён прамову ў ім зрабіў на тэму таго, наколькі крутыя гэтыя школы. Давайте падтрымаем іх і атрымаем сабе больш верагодна, што прымуць гэты закон. Людзі ўсё яшчэ незадаволены тым, што тут навокал, тут суседзі жывуць трошкі лепей, чым мы. Давайте падтрымліваць партыю працоўных. Чым больш яны ўлады атрымаюць, тым лягчэй нам будзе прасунуць нейкія законы, якія будуць, напрыклад, гэтыя самыя, вось, напрыклад, з тымі ж дзяцьмі. То бок яны ідуць як супрацьлегласць індустрыялістам саюза працоўных. Гэта можа нам дапамагчы. Выбары праз 170 дзён пачынаюцца. З цягнікамі ўсё добра. Цягнікі на месцы. Правяраем. Пералік цягнікоў. Цягнікі зарабляюць. Кайфы. Зарабляюць вельмі няблага, я скажу так. Заробкі не самыя высокія, я скажу так, калі шчыра, так. Гэта даволі нізкія заробкі. Але людзі некаторыя больш жадаюць працаваць там, чым у некаторых іншых месцах. Так што, у прынцыпе, тое на тое і атрымліваецца. Давайте стальныя інструменты будуць. Вугаль у нас даволі дорага і далёка весці у вялікіх колькасцях. Але сталь у нас і так ёсць ужо. Мы набываем яе, прывозім яшчэ для цягнікоў. Будзем рабіць інструменты і прадаваць інструменты. Такім чынам можна і зараз, калі знізіцца кошт інструментаў на маім рынку ўнутраным,
Мы можам знізіць кошт, мы можам змяніць тэхналогіі на некаторыя рэчы. Такім чынам мы будзем зарабляць яшчэ больш. Я думаю, заробак падвысіцца. Я думаю, мы можам, у прынцыпе, вось гэта страціць грошы, але будзе больш... менш працоўнікаў тады патрэбна. Давайте так, больш аўтаматызуем. Менш працоўнікаў, больш людзей, якія могуць працаваць над чымсьці яшчэ, правільна? Тут мы таксама можам пераключыць, гэта так... інструменты і вугаль. Ну, вугаль гэта ўжо такое сабе. Чаму я не магу гэта адчыніць? Яшчэ не ведаю такой тэхналогіі. Ну, добра. Тут у нас есть што-небудзь, што мы можам палепшыць? Аўтаматычная ірыгацыя. Мне для гэта патрэбна... помпы. Добра. Публікацыі ў падтрымку ліберальнай партыі. Неблага. Падтрымаем іх. У нашых жыхароў... Гэта вы будуеце? А чаму я не бачу вас у спісе? Як вы так будуеце? У мяне зараз руднік будуецца нейкім дзіўным чынам. Ён будуецца і не будуецца адначасова. Што за херня? Сімбаль ёсць? Будынка няма. Што за хрень? Дзівосна. Як жа дзівосна. Магія нейкая. Ну, добра. Адкуль столькі радыкалаў? Чаму людзі незадаволены? Незадаволены яны стандартамі жыцця. Яны падаюць. А чаму яны падаюць? Людзі, скажыце мне, у вас ёсць грошы. У вас ёсць нават вольныя грошы. Даволі няблага так у вас. Усё. Што здарылася? Гаворыць, што ўзровень жыцця нізкі. Дзівосна. Так. Электрычнасць. Зараз мы можам запусціць гэтыя самыя энергастанцыі. Зараз мы прачытаем, што там абавязковыя. Ну, давайте. Каб доступ быў ва ўсіх, нам трэба яшчэ ў бюракратыі заняцца. Жанчына з ружамі замянілася на мужика з... Не ведаю, штосьці ў яго нейкая палка. Ёсць яшчэ амаль голы мужик з віламі, я вось не ведаю. І гэта яны неблага жывуць. Я не ведаю, чаму ён так выглядае, як быццам бы не той, каб іх справы добра ідуць. Але ўзровень такі, вельмі добры. Файна жывуць. Тэхналогіі давай. Нам патрэбны рухавікі. А рухавікі канкрэтна машыны. Таму што Брытанія гатова закупаць за гіганцкія грошы гэтай машыны. Жадаю набыць табе такое. Так, скандал навокал ліберальнай партыі. Давайте, каб яны як мінімум, ну, як мага менш пастрадалі. А Хасан Калі, блідар, ён і так яго любіць даволі дастаткова. І калі ён страціць трошкі папулярнасці, гэта невялікая праблема. Што такое? Чаму? Ён быццам бы будуецца, а быццам бы не. Гэты жалезны руднік. Бачыце, 2 тыдня, і было 7. Але прайшло ўжо... Ну, тыдзень яшчэ адзін прайшоў. Чаму яго у спісе няма? Адкуль? Хто ты такі? У мяне будынак бярэцца з ніадкуль зараз, магія нейкая. Ну, вось тут бачна яго, нават дабудаваўся. У спісы не трапіў чамусьці. На My Little Pony адпраўляецца яшчэ 500. Пакрыху, My Little Pony. Ён на неблагім месцы так-то, калі паглядзець. На 5-м месцы. Вядома, без пастаяннага прасоўвання ён не дабярэцца да топа, але верагоднасць ёсць. Так, палявыя шпіталі з'явіліся. На My Little Pony адпраўляецца яшчэ 1000. Сур'ёзна? 8600. Усё яшчэ 5-е месца. На брытанскім рынку вельмі вырасла цана сталі. На My Little Pony адпраўляецца яшчэ 1000. Такім чынам... Мне тут не аднавілася, вы бачце.
з майго боку, я не бачу. Вось, 10-100, то бок мы у 500 поінтах ад 4-го месца. Заробкі на чыгунцы ўсё растуць, пакрыху замацоўваюцца, добра. Фарах Дорех праводзіць з мелкай буржуазіі, праводзіць збіраецца падарожнічаць на цягніку, каб атрымаць кампанію ліберальнай партыі. Я не супраць. Яшчэ 500. І гэта значыць, што... Чаму ў мяне не аднаўляецца? Раней аднаўлялася ж. My Little Pony літаральна на адным узроўні з Disco Elysium. І яшчэ 100, і оно становіцца на 4-м месцы. І яшчэ 500 наверх. То бок гэта флешмоб... Усё, пайшоў. Вы плануеце да пятніцы дабіць, так? Я так разумею. Амаль пераганяе The Forest, калі што. Яшчэ 300 поінтаў, 400, і яно перагоніць The Forest і трапіць на 3-е месца. Я яго гуляў, але ж, ну, калі цікава паглядзець працяг, то вы такім чынам падштурхоўваеце мяне яшчэ ў яго пагуляць. Я не супраць, але часам мне не хочацца баяцца, ведаеце, просто у мяне такая праблема з хоррарамі. Мне падабаецца, а потым у нейкі момант я такі, нешта мне трошки жудасна, я баюся. Ну, я не баюся, я нават просто такі, у мяне ёсць вось другая іншая цікавая гульня, якую я жадаю пагуляць. І такім чынам хоррор я ніколі не праходжу. Ну, амаль ніколі. Хапае хоррораў, якія я прайшоў, але далёка не ўсе, якія я пачынаў. Пачаў я іх значна больш, чым скончыў. Слухайце, а можна паглядзець, як заробкі ўвогуле змяняюцца ўнутры? Не, я нешта не бачу. Заробкі ў чыгунцы проста, ну, пакрыху растуць, але яны не тое, каб касмічныя ўсё яшчэ. Я здзіўлены, што гэтыя людзі туды ідуць працаваць. Самастойна я не гэта самае, я не заставляю іх, ніякай субсідыі я не даю. Дзівосна. Затое на раньше амаль ніхто не працуе. Не магу зразумець. Пры гэтым выглядае так, быццам бы заробкі ў іх нармальныя. Усе фермеры пайшлі кудысьці яшчэ працаваць. Я магу паглядзець, а куды? Там дзесьці была такая штука, ты панаводзіш і глядзіш, куды апошнім часам усе працоўныя... Я не бачу. Кудысьці сышлі. Дзівосна. Мы зарабляем уже даволі шмат. Я думаю, нават пабудаваць нешта. Мне падаецца, гэта неблагая ідэя. Калі што, у невялічкай суседняй Лахеі паўстанне камуністаў. Ведаеце, просто адбываецца. Вось гэта частка належыць камуністам, камуністычная Лахеі. І вось партовы горад Лахей, ён вось тут знаходзіцца, і ўсё яшчэ супраціўляецца паўстанню. Так, Хасан Каліб атруціўся. Ждаем, каб ён хутчэй ачуняў, можа быць. Калі мы пажадаем, што каб ён хутчэй ачуняў, гэта затрымае трошкі прагрэс самого закона, які ён і спрабуе прасоўваць. Мы можам зрабіць выгляд, што мы шукаем... Ён атруціўся, яго атруць... Ён альбо атруціўся, альбо самастойна. Можам зрабіць выгляд, што мы вельмі актыўна шукаем таго, хто спрабаваў яго забіць. Гэта пры... Не, давайте... Але ён будзе тады з хваробай. Гэта не вельмі добра. Хвароба дае страту маралі і менш здароўя ў персанажа. Не, давайте просто сабе атрымаем лаялістаў. Мне ўсё роўна падаецца, мой закон гэта не прасунем. Верагоднасць вельмі нізкая, і мы просто паспрабуем з гэтага бонуса атрымаць за спробу гэтую.
індустрыялісты на першым месцы па ўплыву ў нашай краіне. Вось такія справы. Заробкі ў рудніках, калі што, яны вышэй нават, чым на чыгунцы, а людзі на чыгунку ўсё роўна ідуць. Трошкі дзіўна, адначасова не. Я не разумею. Я не вельмі ўпэўнены, як яны вырашаюць, што яны збіраюцца рабіць. Гэта цікава. Так. З ферм людзі сыходзяць. Інструменты для збора. Давайте абярэм. Угнаенняў будзе выкарыстоўваць яшчэ больш. Мы можам пачаць вырошчваць замест зерня увогуле фігі. І мы будзем з гэтага яшчэ і цукар трошкі атрымліваць. Неблагая ідэя, але я так рабіць не буду. Плантацыі няхай будуць дзе ёсць. Я не зразумеў. Зараз спрабуе Брытанская рэпубліка спрабуе падавіць паўстанне камуністаў у Лахеі. Мы можам як далучыцца, так і забіць. Мне падаецца, яны і так справяцца, таму нават нічога рабіць не буду. Я нешта прапусціў галасаванне. Я так настолькі быў заняты усякімі рэформамі, што прайшло галасаванне, і я яго прапусціў. У новым галасаванні, каб замацаваць новы ўрад будзе складацца з... каб ён быў больш моцным. Трэба абраць індустрыялістаў і фермераў. Гэта далёка не ідэальна. З тым урадам, які у нас усё яшчэ даволі шмат легітымнасці, і у нас зараз гэта фермеры, інтэлігенцыя і мелкая буржуазія ў нашым урадзе. Такі сабе выбар. Мне цікава, ці будзе падтрымліваць, а ёсць хтосьці, хто падтрымлівае гэтае галасаванне? Ніхто, толькі працоўныя, і індустрыялісты будуць дакладна блакаваць. Пакуль не буду рэфармаваць свой урад, няхай ён застаецца як ёсць. «78 батальёнаў зараз Брытанія апушчае на Лахей, каб падавіць паўстанне камуністаў, у якіх ёсць адзін батальён. Канец паўстання. З таго моманту, як урад патрабуе абавязковыя пачатковыя школы, дарослыя людзі дарослых застаўляюць зачыняць тыя дзюры, якія застануцца, калі дзеці пайдуць вучыцца. Але іх, літаральна затыкаць шчыліны застаўляюць іх. Іх цела занадта вялікія, і іх пальцы занадта шырокія, і колькасць індустрыяльных інцыдэнтаў на фабрыках павялічваецца. Пом-пом-пом. Дзеці не вяртаюцца, таму вам лепей да гэтага прызвычаецца. Гэта запаволіць прыняцце закона, і мы атрымаем даволі шмат радыкалаў. Альбо сказаць, што па тыпу ніхто не павінен рабіць гэтую працу увогуле, але такім чынам мы дакладна не атрымаем сабе гэтыя школы. Я прапаную, прызвычайвайцесь, карацей, адаптуйцесь. Вашая праблема. А ў пятнічным спісе толькі гульні, якія ты не праходзіў... Зараз, у пэўны момант, ёсць тыя гульні, якія я пачынаў у спісе, але ніводнай са спіса я не скончваў. Я не супраць прайсці некаторыя гульні, якія прайшоў даўно. У мяне ёсць такія гульні, напрыклад. Я бы хацеў іх яшчэ раз прайсці, калі-небудзь. Дабрацца да іх. Вось. А ў бягучым спісе так. Калі ёсць жаданне, нават калі я прайшоў... Калі я не прайшоў яе... Калі я прайшоў яе на стрымах ужо, то тады не мае сэнса на яе закідваць, правильно? Але у нас не тое, каб шмат такіх гулін. Вельмі невялікая колькасць. Гэта Chrono Trigger, гэта Persona 3 Reload дакладна. Я не супраць прайсці якую-небудзь яшчэ яе версію, але можа не зараз, можа праз пару месяцаў як мінімум. Invincible пройдзен, так. Спіс ёсць, он просто не вельмі вялікі. Ось. То, што я праходзіў па-за стрымамі, калісьці там можна і перапрайсці, я не супраць.
Я, можа, калі гэта яшчэ трапіць у адну з маіх улюбёных гулін, то я яшчэ магу дадаткова усялякага распавесці таго, што я ведаю. Так. Будуецца стальная як гэта, ліцейная. Добра. Я не ведаю, як ліцейная будзе працаваць, таму што літаральна для сталі нам патрэбна прывозіць вугаль. Ну, добра, жалеза яшчэ можам на сваёй тэрыторыі здабываць. Хоць штосьці. Ох, індустрыялісты атрымаюць шмат уплыву. Ох, блін, будзе. Мы зараз будзем злаваць індустрыялістаў, якія ва ўрадзе амаль галоўныя. На рынку яшчэ ўгнаенні падвышаюцца даволі моцна на брытанскім. Мы можам паспрабаваць нават праткнуць такое і самім пачаць рабіць угнаенні. У нас ёсць грошы, мы можам сабе гэта дазволіць. Давайте паставім на фабрыку угнаенняў. Таму што кошт падвышаецца, і мне самому гэтае угнаенне патрэбна, таму што з-за таго, што іх кошт падвышаецца, у мяне амаль уся мае плантацыі і розныя яшчэ вось здабыча зерня, яна з-за гэтага кошту там у людзей усыходзіць, таму што людзі будуць кампенсаваць, тыя, хто валодаюць фабрыкай, яны будуць кампенсаваць кошт тавараў, то бок калі ім прыходзіцца даражэй купляць рэчы, якія яны перапрацоўваюць, яны такім чынам падвышаюць альбо падвышаюць канчатковую цану тавара, якую яны не могуць вышэй за нейкую пэўную колькасць паставіць, таму што інакш проста перастануць купляць, правільна? То бок яны павінны ўсё яшчэ трымаць нізкую цану, калі на рынке цана нізкая, то яны павінны трымаць нізкую цану, і яны будуць гэта, адзінае, што ім застаецца, гэта прыдумаць нейкую супер-пупер тэхналогію, якая зробіць проста больш усё танным, ну, рабіць гэтую ж самую рэч проста больш танным чынам, альбо аплачваць труд працу людзей, якія працуюць на гэтай фабрыцы, ніжэй. А гэта значыць, што людзі будуць шукаць сабе месца, у якім яны будуць жадаць у іншым працаваць. Гучыць складана, насамрэч нічога складанага няма, майго ўплыву ніякага няма, людзі проста пераходзяць з майго будынку ў іншы, таму што у іх проста ёсць дзе папрацаваць. Асан Гурэй, лідар працоўных аб'яднанняў, зрабіў п'есу. Так. Пачакайце, не п'есу, там ёсць эвент з п'есай, плей таксама, але зараз ён зрабіў нейкі палітычны круты рух. Скажам, што ён круты, і гэта падтрымае яшчэ ў нас працоўных. Недаўна пераклалі працу Альберта Васкеза, які пачаў папулярным у рухе, каб прытрымаць, усё яшчэ захаваць дзіцячую працу. Давайте не будзе, каб ён уплываў на гэта, таму што мы жадаем ўсё ж такі прасунуць гэта неяк. Мелкія зацікаўленасці. Дэбаты вельмі моцна ідуць. Можна стрымаць трошкі індустрыялістаў, каб іх рух быў трошкі паслабее, але гэта набудзе ім моцы палітычнай. Дазволіць ім скарыстацца моц'ю папулістаў, а папулісты гэта наш узброеныя сілы, рэфарматары. Давайте станем на бок гэтага самага. На бок, ну, карацей, падтрымаем наш рух па абавязковых школах, і палітычная моц індустрыялістаў падзнізіцца. Толькі плюс атрымаем. Дзеці не мусяць працаваць, дзеці мусяць глядзець нашыя стрымы. Вось, разумныя словы. Я толькі зараз зразумеў, што эмотку, якую ты адправіла павялічаную, што яна была забіцца. Я шчыра думаю, на жаль, я гэтага пакуль не аўтаматызаваў і не ведаю, як гэта зрабіць, але я думаю, што біцы павінны канвертавацца трошкі ў галасы. Пакуль я не думаю, што я буду рабіць гэта па тыпу, ну, я жадаю, што каб людзі ўсё яшчэ галасавалі за свае
ну, по типу, за дайсы, ну, поінты канала, за іх у першую чаргу. І толькі потым за біцы. Але ўсё яшчэ нейкую невялічкую ўзнагароду давай за біцы будзе. Давай за 30 біцаў будзе яшчэ, ну, блин, 300 малавата. Ну, дзесьці, я думаю, на 900 поінтаў гэта прыкладна будзе. Я не ведаю, просто, ну, з галавы зараз узяў. 900 можна поінтаў закінуць на гэта самае, на гульню по твайму выбару. На панёў тады. Добра. Зараз я зраблю. Я зраблю гэта сваімі рукамі. Ну, по тыпу не праз гэта самае. Не праз Twitch. Так, адчыніць паней. Яны тут. Яны 11200, яшчэ 900 наверх, і у нас атрымліваецца 12100. Захаваў, але для вас яно не будзе зараз паказвацца, пакажацца, як толькі хто-небудзь яшчэ прагаласуе хоць за што-небудзь. Зноў жа, у мяне была думка, каб за вось любыя выбіраеце там эмоткі, і можна было яшчэ што-небудзь дадаць, але хацелася б, каб гэта аўтаматызаваць. На жаль, аўтаматызацыі я яшчэ не прыдумаў, і канверсіі не прыдумаў. На My Little Pony адправляецца яшчэ 100, і такім чынам у нас павінна быць... Так, яно апынулася на трэцім месцы з 12200. І яшчэ 100 адпраўляецца. Павінна быць 12... Колькі там? 300? Так? 12300. Так... Добра. У нас недахоп нейкага ресурса. Тэлефонаў. Канкрэтна не ў нас, а недахоп у Брытаніі, Брытанскай рэпублікі. Яны выкарыстоўваюць у асноўным для сваей арміі. То бок, калі дзесьці ідуць нейкія баявыя дзеянні, яны актыўна пачынаюць карыстацца тэлефонамі. Хутчэй, ну, тэлефонамі тут агульна маюцца на ўвазе і радыё, і тэлеграф, і вось гэта ўсё разам. Просто ў залежнасці таго, якая тэхналогія, яна будзе даваць больш гэтага ресурса, то бок тэлефонаў, напрыклад. Кошт тэлефонаў проста касмічны. Я бы зараз шчасліва бы гандляваў бы тэлефонамі. Трэба гэты самы смартфон нарабіць. Фабрыка угнаенняў будзе будавацца яшчэ 57 тыдняў. Даволі доўга, але ў асноўным з-за таго, што ў нас большасць працоўнага гэтага будаўнічага сектару, яна працуе якраз такі над фабрыкай па ліцейнай. Фабрыкай по вырабу сталі. Зноў канфлікт працоўных аб'яднання працоўных. Меркаванне наконт новага закона змянілася за адну ноч. Ёсць лідар, наш генерал увогуле, адмірал нават і палітыка гаворыць, што за гэтым стаіць інтэлігенцыя, і яны нейкую дамову там зрабілі. Так, аж як бы мне так гэта канцэнтравацца на законе, карупцыю, нельга дазволіць карупцыю. Давайте вось гэта. Давайте зазірнем. Гэта адкладзе яшчэ наш закон трошки, але і мы страцім трошки аўтарытэту, але яшчэ і прымацца ён спробую прыняцця яго будуць хутчэй. Мікрачыпы было бы ідэальна, насамрэч. Мы, як мінімум, даволі лёгка за больш вялікай колькасці пяска мы можам рабіць мікрачыпы. Патрэбна толькі шмат тэхналогій і адукаваных працаўнікоў, якіх вельмі складана будзе знайсці ў нашай сітуацыі. Наш закон не прымаецца, і ў той жа момант ён яшчэ не праваліўся ні разу. Ну, ён яшчэ да канца так і не праваліўся. Мне падаецца, закончыцца ўсё ж такі ён праваліцца, проста займе вельмі шмат часу. Чыгунка, кайфы, усё добра на ёй. Зарабляюць усё больш. Я магу нешта тут паўплываць, неяк пакруціць, каб яны зараблялі яшчэ больш, не? Не магу. Добра. Зараз шмат людзей перасунулася, так разумею, на фабрыку па вырабу рухавікоў. Так. Робл Кенадід, лідар узброеных сіл.
Накіраваўся ў вясковую мясцовасць, каб распавесці наконт абавязковых нашага законапраекта. Так, ён малайчына і падтрымаць. Так. Давайте падтрымаем гэта. Верагоднасць падвысілася. Кампаніі. Можа ўсё ж такі зрабіць гэтую кампанію па вырабу рухавікоў. Давайте, но яна не толькі патрэбна і давайте, добра. Яна яшчэ будзе больш рухавікоў, по тыпу за тую ж самую працу, з-за таго што кампанія будзе назіраць за гэтым адна вялікая, то яна будзе гэтыя фабрыкі аб'яднае пад адзіным кангламератам, чтобы зробіць іх яшчэ трошкі больш эфектыўным. Трошкі больш эфектыўнымі і не адразу. На жаль, гэтая фабрыка, на жаль, яны, кампанія гэтая, зарабляць будзе трошкі потом. Таму што зараз, прадуктыўнасць такая сабе. Рухавікі хоць і на высокага кошту, але без сваёй сталі, якую робяць вось тут, літаральна, они вязуць адкульсьці, яны ўсё яшчэ дарагія. Нашы рухавікі... Мы робім шмат рухавікоў, але яны дарагія. Дарагія, скажем так, эканамічна неэфектыўныя, таму што сталь прыязджае ў вялікай колькасці і каштуе яна шмат. Пры гэтым рухавікі ўсё яшчэ ніжэй за саму сталь. Амаль ніжэй за саму сталь, якую мы робім. Людзі патрабуюць хутчэй, каб мы прынялі закон. Будзе гатова, калі будзе гатова. На жаль, мы ніяк не можам падвысіць верагоднасць прыняцця гэтага закона. Плантацыя. Добра, плантацыя таго, што я і так не магу тут рабіць. Ну і ладно. Ліцейная гатова. Ці карыстаецца на папулярнасцю. Жалеза прыбывае. Так, яна карыстаецца. Першая група працаўнікоў ўжо пераключылася туды працаваць, таму што лічаць, што працаваць у гэтых самых у тэкстильнай фабрыцы гэта такое сабе, лепей ліць сталь. Дзе яна там перасунулася? Так, заробкі будуць неблагія на стальной фабрыцы. Ад гэтага выйгрывае цэлы кірунак у мяне рэсурсавы. Мы яшчэ і з інструментаў робім стальныя інструменты. Гэта туды яшчэ адно месца, дзе выкарыстоўваецца сталь. Дэбаты наконт гэтага адкрыліся. Мы можам патраціць трошкі грошай і трошкі дапамагчы прыняццю гэтага закона. Будзем трошкі траціць грошай на гэта. Спрабуем, як можам, зрабіць за гэтым штосьці. Кошт інструментаў у нас даволі нізкі. Такім чынам мы атрымліваем яшчэ больш жалеза. Добра. Яно само па сабе балансуецца. Я ж нічога не раблю. Я толькі максімум магу тэхналогію змяніць, якой яны будуць карыстацца, і ўсё. Нават інструменты пачнуць менш рабіць, таму што невыгадна ўжо. Каб яшчэ вугаль мы маглі здабыць. Камеру. Мы даведаліся тэхналогію камеру. Каб вы разумелі, мы даволі адукаваная яшчэ краіна. Параўнанні з суседзямі, так? У нас чытаць і пісаць умее 60% насельніцтва. Колькасць рэгулярна падае. Калі вы глядзіце на графік, то яна рэгулярна падае. Праблема ў тым, што у нас вельмі шмат мігрантаў, і гэта наша асноўная працоўная сіла. Мы залежым ад мігрантаў, нам патрэбны мігранты, інакш наша развіццё спыніцца вельмі хутка. Так, угнаенне. Яшчэ ў нас новая фабрыка з'явілася. Я так разумею, шмат зацікаўленых людзей зараз пераедуць да нас, таму што будуць жадаць папрацаваць на ўсіх нашых фабрыках. І тры самыя дарагія рэчы
на брытанскім рынку гэта рухавікі, якія мы робім, шкло, якое мы таксама робім, і угнаенні, якія мы таксама робім. Это 3 самыя дарагія рэчы мы літаральна зарабляем на брытанскім рынку. Я думаю, нават мае сэнс трошки вось тут ёсць у нас пратэкцыянізм, які ўсё спрабуюць прасунуць, у яго даволі высокая папулярнасць. Індустрыялісты будуць супроць. Замест землеўладальнікаў зараз будуць індустрыялісты нашай бясконцай праблемай. І што дзіўна, з-за таго, што падзей значна больш стала, з-за таго, што у нас пачало развівацца ўсё і дзяржава, і тэхналогіі, і войны актыўна пайшлі. Каб вы разумелі, за ўвесь час гэтага стрыма мы прасунуліся 10 гадоў на 10. Клятыя індустрыялісты. Вы зараз можна іх ненавідзець. Дакладна мы так закон не прымем. Так, упала верагоднасць. Галасаванне зараз ідзе працэс. Адна яшчэ памылка і закон не прынимаюць. Я адно не магу зразумець. Незадаволеныя радыкалы. Вы у нас з'яўляецеся ад таго, што стан жыцця не вельмі добры, так? Больш за ўсё незадаволеныя працоўныя і мелкая буржуазія. Дзіўна. Працоўных вельмі шмат радыкалаў. Трэба нейкія законы прасунуць, якімі будуць задаволеныя працоўныя. Пакуль мы яшчэ паспрабуем непапулярны закон гэты прыняць, індустрыялісты пакрыху становяцца ўсё больш і больш незадаволенымі. З кім вы там зноў ваюем? З кім вайна? Так. Брытанская рэспубліка ваюе з Егіптам і паўстанне, нігерійскае паўстанне спрабуюць падавіць брытанскі Нігер. Это вось тут дзесьці, я так разумею, так? Паўстанне. Вы. Дзе вы знаходзіцесь? Вось тут, у гэты час. Ну, лагічна. Добра. Трэба, мне падаецца, давайте паднімем нашу армію. Па грошах мы нормально. Мобілізацыя. Падняць яшчэ прызыўнікоў. Прызыўнікоў прыйдзецца яшчэ пачакаць. Канфлікт нават з вами? А чаму з вами канфлікт? Ну нічога, мы зараз паднімем і захопім вось эту частку. Кэлаўская мобілізацыя поўная. Ёсць. І на гэты фронт. Фронт літаральна каля мяне. А чаму? Няўжо і Егіпет мае яшчэ на сваім баку Францыю? Так, Егіпет мае Францыю, Французскую рэпубліку. Добра. Зараз мы адграбем, як у папярэдні раз. Наша армія накіроўваецца зараз на фронт, і на якім з боку маіх суседзяў увогуле нікога няма, яны з'яўляюцца калоніяй французаў. І мы час ад часу тут змагаемся, таму што нашыя імперіі паміж сабой нешта не падзялілі. У любом выпадку мы гэты фронт прадавім. Таму што што? Таму што ў яго армію столькі ён не набярэ, у яго толькі прызыўнікі літаральна ў арміі. Усё. Мае накіроўваюцца на бліжэйшы фронт, а ён знаходзіцца вось тут у Лахеях. Няхай займаюцца гэтым. Так, на тэкстыльных фабрыках была падвышана механізацыя, і на гэтыя новыя рэгуляцыі не прыйшлі яшчэ, то бок людзі не вельмі ведалі, як карыстацца гэтымі новымі машынамі. Запаволіць
запаволіць гэтыя машыны і вырабы увогуле, каб людзі смаглі адаптавацца, бо я не жадаю, каб яны траўмы далей атрымлівалі. Падвысілася колькасць траўм. Давайте, школы, прымайцеся. Давайте. Прынялі, вы глядзіце, столькі часу нам столькі спатрэбілася, і мы ўсё ж такі мы прынялі. У нас зараз ёсць абавязковыя пачатковыя школы. Людзі будуць вучыцца яшчэ пачынаючы з дзяцінства. І я магу сабе развіць інстытут. Давайте разов'ем гэты інстытут навучання адукацыйнай. Адзінае, што у мяне хутка бухгалтэрыя ўсё скончыцца на гэтым. Мне патрэбна яшчэ бюракратаў, якія будуць займацца гэтым. Дзеці будуць глядзець стрымы, так? Ідэальна. Усё ідзе, як і планавалася. Так, я жадаў артылерію дадаць за сваю армію. Можа зараз гэта шмат грошай будзе. Альбо не. Альбо мы так справімся. Не справімся, ні халера. Тут дапамога... пачакайце, дзе ворагі? 2 толькі? Ну, добра. Вось яны. Літаральна тэлепартаваліся. Брытанія ўсё яшчэ пераплывае праліў гэты. І нас разаб'юць хутчэй за ўсё да таго, як яны ўвогуле прыплывуць. А вы можете, калі ласка, давайте у нас абарона фронту. Тактыка. Мы зараз акапаемся і паспрабуем абараняцца больш, чым атакаваць. Я толькі што вынайшоў івент планкацца над вершамі Куба Коласа, бо цяжка вывучыць. Так? Няхай альтэрнатыва, каб яны працавалі на фабрыке, калі яны яшчэ дзеці. Давайте лепей няхай вучаць вершы. Так, угнаенне. Рухавікі вельмі падвышаюцца ў кошце. Усё яшчэ працягваюць падвышацца ў кошце. Сталь патрэбна. А што наступная? Праца над шкляныя майстэрні, так? Ну добра, няхай іх робяць. Наш батальён тут трымаецца, 4 батальёны. Але падтрымкі? Вы што? Вы куды плывеце? Брытанская армія, вы якога хера? Што вы робіце? Куды вы? Што вы тут плаваеце? Вы можете, калі ласка, прывесці свае задніцы сюды і дапамагчы мне? У мяне батальёны тут загінаюць. Што робіце? Просто калі б ён высадзіўся сюды, хутчэй за ўсё, ён высадзіцца тады, калі маі батальёны ўжо выб'юць адсюль. Канал капаюць у вольны час. Мне тут батальёны мае трэба ратаваць. Бойка не ідзе ні ў мой бок, па тыпу... Спрабуем акапацца. Вось, наш генерал прыняў рашэнне акапацца. Давайте, блин, вас 19 там батальёнаў. Вы можете перацягнуць усю бойку. Давайте. 3 дні яшчэ яны будуць дабірацца. Ды што ж вы будете рабіць? 2 дні. Куды вы ідзеце? Вы дакладна мне дапамагаць ідзеце? Куды вы? Я толькі што назіраю... Што адбываецца? Ну добра, наступае яшчэ адна бойка. І мы адыходзім, літаральна. Мае войскі толькі атрымліваюць пашкоджанні і адыходзяць. Пры гэтым... А вы што вы робіце? Што? Брытанія, вы што робіце? А што вы тут... Чаму вы тут паселі? Што за херня? Ну добра. А дзе... Я ўсё менш і менш разумею. Мая армія ўсё яшчэ змагаецца і яе выбіваюць пакрыху. Брытанія ўсё яшчэ перасоўвае свае войскі, але пры гэтым яны не па тыпу разам са мною. Яны кудысьці іх назад сюды запіхнулі. Я разумею, што яны не вельмі гэта кантралююць. Тут увогуле ты абіраеш толькі фронт. Ось, толькі гэта нейкая херня. Няўжо? Вы далучыліся? Я не магу паняць па вам.
Зараз бойка ідзе, у якой я адступаю. Можна тут фронт паглядзець увогуле? Сітуацыю фронта усяго. Дзе ён? Тут звычайна такая штука ёсць. Нешта адбылося, і мы разышліся просто. І зараз вельмі странная бойка была. Мы перамаглі, альбо мы прайгралі у гэтую бойку. Я не зразумеў. Я так разумею, прайгралі. Мы зараз перанакіроўваемся на іншы фронт. Дзівосна як. Ну ладно. Клятыя англасаксы, так. Каб яны ведалі, што яны робяць. Так, поплылі наши войскі туды, на новы фронт перасоўвацца. Зараз мы захоп Егіпта у брытанцаў адбываецца, мы зараз ім прыйдзем дапамагаць на гэтым фронце. Перавага на гэтым фронте у нас просто гіганцкая. Ім спатрэбіцца вельмі шмат войск, каб яны нас неяк просто спынілі. Угу. Ну добра, няхай змагаюцца насамрэч. Справы ідуць няблага. Зараз у мяне я не бачу. У нас на My Little Pony адпраўляецца яшчэ 100. Ёсць. Нашыя вайска нават нешта там дапамагаюць. І гэта нягледзячы на тое, што яны ўсё яшчэ... Мы кожны раз, калі бойка пачынаецца, у нас вайска не мабілізаваныя ні халеры. Там яшчэ трэба нашых прызыўнікоў збіраць адусюль. З усёй краіны. Ну як з усёй краіны, з усёй пустыні нашай. Ось. Тыя, хто засталіся працаваць, яны нават акупаюць нам гэтую поднятую ўсю армію, таму можам нават у плюс ісці па грошах. Дагэтуль любая спроба падняць войскі была нам толькі ў мінус. Мы кожны дзень страчвалі грошы. У мяне ёсць такая думка узяць і пабудаваць яшчэ на нашыя грошы, якія засталіся, электрычную фабрыку. Вось то... Ой, электрычную фабрыку. Энергастанцыю. Электрастанцыю. Праблема з ёй толькі ў тым, што будавацца ёй шмат. Каштуе яна нармальна так. А мы зараз у стане вайны. Амаль белая. Там будзе ГЭС. Першы тып электрастанцыі, які даецца, гэта ГЭС. Там-то мне не зразумела, дзе ў маёй краіне можна ўвогуле нармальную ГЭС паставіць, но гэта такое, па тыпу... Яно неяк працуе, магія. Капітуляцыя. Егіпет мы перахапілі ніжні Егіпет. Перайшло ў кіраванне брытанскай рэспублікі. Добра. Усё яшчэ ідзе вайна нейкая з кем? З кім? Вы. Часткова была капітуляцыя, Егіпет капітуляваў, але ўсё яшчэ ёсць бакі, якія працягваюць змагацца тут. Добра. Нашыя войскі накіроўваюцца куды? У Амерыку? Серыю... Окей. Мы літаральна у гэта самае Карыбскае мора нашыя войскі зараз адправяцца, а будуць ваяваць за мелкія выспы вось тут. Далёка. Далёка так сабраліся. І гэта яны ўсё яшчэ працягваюць набіраць людзей, прызыўнікоў у армію. Яны ўсё яшчэ там набіраюцца і набіраюцца. 6 батальёнаў у нас ёсць. Неблага. І гэта мы пачалі, нагадваю, мы пачыналі з аднаго батальёна, які быў літаральна канец эканоміцы. Ты падымаеш батальён, і ўсе людзі, якія могуць працаваць, сышлі на вайну. Усё, няма нічога больш. Так, можа я знайду нейкі шлях, куды я магу прадаць яшчэ некаторыя са сваіх рэчаў.
Мы можем пачаць прадаваць каву даволі нетанна, калі шчыра. Добра. Заробім грошкаў на гэтым яшчэ. Мы зараз даволі ў мінус ідзем, бо чым далей яны ідуць, ну, плывуць туды, мае войскі, тым больш канвояў мне патрэбна на тое, каб падтрымаць сваю армію. А гэта больш расходаў. Што я магу адсюль зрабіць зараз? Яны там няхай ваююць. Пакрыху разбярэмся. Тут нават мае войскі яшчэ не прыбылі, то яны ўжо там пазахапілі некалькі астравоў. Так. Ад Французскай рэпублікі патрабаванне вяртаць Малаю. Добра. Было выканана. Дзе бы гэта ні было, гэта да мяне не датычыцца ўвогуле ніяк. Мае войскі вярталіся дадому. Адзінае, яны ўсё яшчэ па тыпу ў стане вайны. Давайте тады мне няма куды іх перакінуць. Тут паўстанне ў Лахеі ёсць. Якое па тыпу я павінен неяк паўдзельнічаць, вось толькі мне незразумела. Ага, у мяне няма плацдарму, і таму я магу запланаваць нападзенне кудысьці сюды. Ну і там няма куды высаджвацца. Добра, цікава. Ну, бліжэй выспаў, глядзіце, дзе каланізатары нашыя сказалі, белыя людзі, дзе нам ваяваць, туды мы і адпраўляемся. Усё даволі проста. Ого, мы можам яшчэ больш батальёнаў прызыўнікоў вызваць. Яшчэ 3 дадаткова. Давайте так, бо вялікая армія не маленькая армія. Лагічна? Мы з гэтага толькі плюсы атрымаем. Не ведаю, як высадзіцца ў гэтай Лахеі. Мне падаецца, і так яно зараз само ўсё атрымаецца, і нашы войскі расфарміруюцца. Нашыя парты палепшыліся. Магчыма, варта зазірнуць, што ў нас тут. Можам індустрыяльны порт. Яшчэ больш канвояў і больш інфраструктуры, менш кліпераў, патрэбны іншы тып караблёў. І вугаль. Ну, давайте пагадзімся, у нас будзе больш канвояў, бо канвояў трошкі не хапае ўжо. Так, ты у нас фрэгаты, гэта у нас флот. Тебе палепшыць не трэба. Ну, я блага. Так. У горадзе можна пераключыцца на электрычнае святло, але мне трэба, каб быў доступ да электрычнасці ўвогуле. Херня нейкая. Таксама не патрэбна. Ну, не ведаю. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што добрая ідэя пераключыцца на, ну, пастроіць ГЭС. Бо гэта дасць электрычнасці, толькі вось і тут ёсць што-небудзь. Аўтаматычная ирригацыя. Так, насосы патрэбна. Тут у нас нагнетатель атмасферы. Выбухоўкі не будзем выкарыстоўваць. Транспартацыя па рэйках. Добра. Што я тут яшчэ магу? Вось тут можна атрымліваць больш рыбы. Мне падабаецца. Пастэрызацыя. Можна замарожваць рыбу, якую мы атрымліваем. Там спатрэбіцца электрычнасць. Вось там яна спатрэбіцца. Добра. Халера з ёй, насамрэч. Не тое, каб. Электрычныя заборы. Плыты. Каб трымаць жывёл у гэтых самых. Ну, таксама. Я не вельмі выйгрываю з гэтага ўсяку. Я магу пабудаваць яе, потым ужо паглядзець, што будзе, але ж у мяне грошай зараз няма. Я ўсё чакаю, калі ж у вас там паўстанне гэта скончыцца, што я павінен зрабіць? Можна, калі ласка, хоць штосьці кудысьці з Лахеем зрабіць, Это адзіны вораг, які застаўся. Брытанская імперыя разабралася зусім, а не можа разабрацца з гэтым Лахеем.
Яны высадзіліся, вось капітуляцыя, добра. Лахеі, якія ўвесь час спрабуюць паўстаць, усё як ніяк у іх не атрымліваецца. Усё. Наша эканоміка стала ў звычайны мірны план. У нас вельмі шмат радыкалаў. Я не ведаю, што я там рабіў не так. Але радыкалаў павялічылася колькасць настолькі, што некаторыя фракцыі мною не задаволены тупа з-за таго, што радыкалы ёсць. У першую чаргу індустрыялісты, як не дзіўна. Лаялістаў сярод індустрыялістаў усё менш і менш. Ну што, самы час паспрабаваць прасунуць нейкі закон, правильно? Ёсць закон на права жанчын, на тое, каб жанчыны маглі мець маёмасць. Давайте паспрабуем яго прасунуць. Верагоднасць яго не тое, каб гіганцкая, але хоць якая. Трошкі хаця бы маёмасць. Гэта падвысіць колькасць людзей, якія змогуць працаваць трошкі. Угу. На жаль, гэта не пашыраныя правы, гэта няма права голаса, гэта няма працаваць па тыпу на фабрыках, але проста мець маёмасць. Увесь гэты час у нас у жанчын такой магчымасці не было. Непагадненні паміж мелкай буржуазіяй і інтэлігенцыяй. Зноў канфлікты ў нашым урадзе. Мы там паспрабуем гэта бюрократычна аўтарытэтам змяніць. Ліберальная партыя... пачакайце-ка, што ў нас? Выбары? Выбары, літаральна. Так. Ліберальная партыя падтрымлівае права жанчын і спрабуе атрымаць сабе поінты за гэта. Ну, няхай. Наш урад вельмі не падабаецца зараз. Ну, ён усё менш і менш легальны. Хутчэй за ўсё мы закон не прымем, таму што пройдуць выбары і перамогуць, як звычайна, хто ў нас? Індустрыялісты, напрыклад. Вось. І нам прыйдзецца змяніць ужо. Мы затрымаліся і так даволі з нашым бягучым урадам. Хутчэй за ўсё наступныя выбары... не, пачакайце-ка, вось зноў замацавалася. Вельмі скочаць. Пакуль яшчэ ідуць выбары, вельмі скоча ў нас падтрымка. Пакуль што галасы па падліку галасоў, самыя высокія галасы ў ліберальнай партыі. Самая высокая падтрымка. Так. Ну, такім чынам мы, можа, і прасунем усё ж такі. Падлік галасоў усё яшчэ ідзе. Як нам пашанцавала, што я так разумею, што колькасць галасоў зараз у нас галасаванне багаццем. То бок чым больш грошай у таго, хто галасуе, тым больш важны, больш перавага даецца яго голасу. Гэта не ідэальная сістэма далёкая, і ў яе можа быць такое, што багатыя будуць проста рабіць усе законы тое, каб яны заставаліся багатымі. Такі вось мінус. Змена праслоек насельніцтва ў гэтым ніяк не улічваецца. У нас флот без адмірала, я толькі зараз заўважыў. Так, давайте... Ну, если это возьмем из мелкой буржуазии, адмирал будем. Многоабяцальныя члены ўзброеных сіл, падтрымшчыкі гэтага правоў жанчын і блізкія сябры Лабана Гурэя, лідара у прынцыпе ўзброеных сіл, яны быў знайдзены палітычны карупцыйны скандал, карацей, навокал іх разгарнуўся. Но нам трэба нешта зрабіць, каб усё яшчэ прытрымаць гэты, каб закон прайшоў. Таму трошкі будзе пашкоджанняў палітычных для нас. Пробуем прапіхнуць закон. Кампанія ліберальнай партыі. Добра, падтрымаем іх, няхай яны яшчэ больш галасоў
А пакуль што выглядае так, што пераможа вельмі далёка з вялікім уплывам пераможа ліберальная партыя на галасаванні. Падлік галасоў усё яшчэ ідзе, новы канцлер змяніўся, і ліберальная партыя перамагае 46,9% галасоў. Вольная партыя гандлю гэта у нас індустрыялісты 27% і аграрная партыя 25%. Добра, рэфармаваць урад мне патрэбы няма, бо зараз бягучы ўрад самы моцны ўрад, які толькі я магу скамбінаваць з усяго, што толькі тут ёсць. Але у яго ёсць недахопы ў гэтага ўрада, калі шчыра. Ва ўсім гэтым урадзе я хутчэй за ўсё не буду мець магчымасці, у мяне не тое, каб бясконцая колькасць опцый ёсць. А гэты ўрад у нас уже занадта даўно. Нам трэба нешта змяняць у ім. Напрыклад, працоўных туды дадаць. Ці магу я дадаць туды працоўных без пашкоджанняў? Магу. Але ці дасць мне гэта перавагу? Не, давайте пакінем урад як ёсць. Мы яшчэ з ім нешта дакруціць зможам. Верагоднасць, так, праігнаруем фермераў і такім чынам верагоднасць таго, што прымуць закон, падвысіцца. Стрым ужо ідзе 3 гадзіны, і мне цікава, ці пройдзе гэты закон. Я за ім паназіраю. Калі яшчэ нейкія падзеі адбудуцца, то на іх парэагуем і паспрабуем нешта паўпраўляць. Так-то у нас 1916 год. Да канца гульні застаецца 20 гадоў. Самая спякота пайшла зараз, таму што зараз нам ёсць што рабіць. Дагэтуль у нас было па тыпу 30 гадоў, калі мы сядзім, чакаем проста, што хоць штосьці мы зможам змяніць у нашай дзяржаве. Зараз жа у нас літаральна бясконцыя выбары. У нас ёсць што паспрабаваць прасунуць, у нас можа змяняцца ўрад і ўплыў, пры гэтым яшчэ бясконцыя войны нейкія у нас усё атрымліваюцца. Вось. І мы пачынаем зарабляць грошай, то бок за гэтага нам ёсць больш будынкаў, за якімі прымаць рашэнне. Мы можам развіваць розныя рэчы для сябе. У прынцыпе, нам зараз мы можам пацягнуць ГЭС, пачнем яе будаваць. Закон перашоў на галасаванне. Вы глядзіце, ёсць верагоднасць, што яго проста ўсё возьмуць і прымуць. Наша ГЭС пайшла будавацца. Мы тут даволі ў добрым плюсе. Я думаю, можа мае сэнс яшчэ, раз уж у нас пайшло па грошах усё нармальна, то можа мае сэнс паспрабаваць пабудаваць яшчэ па некалькі будаўнічых сектароў, на якіх такім чынам хуткасць будаўніцтва падвысіцца. Але у маіх зараз гэтых самых, ну як яны, у частнага сектара, на жаль, не настолькі шмат грошай, каб яны маглі бясконца будаваць нешта. Іх проста не хапае, ім час ад часу патрэбны перапынак, таму падаецца, можа і не варта. 30 гадоў сядзім, чакаем, калі нешта можна змяніць у дзяржаве. Ну так, толькі гэта султанат Сомалі 1840 года. Ну так, гарада не дадаліся, але я так разумею, што гарада і не дадаюцца. То бок яны пашыраюцца у залежнасці таго, наколькі яны развітыя. У нас ёсць горад на лічбачках. Урбаністычны цэнтр 5-го ўзроўню у нас існуе, то бок ён ёсць. І вось мы пачалі з нічога, літаральна з нічога. Раней у нас было такое, што каб будаваць адзін будынак, уходил увесь залаты запас, і у нас был один раз момант, калі мы дэфолт аб'явілі з таго, што одну фабрыку вырашылі пабудаваць. Маёмасць жанчын прайшло. Зараз жанчыны могуць мець маёмасць. Сомалі развіваецца. На гэтым я буду ўжо скончваць. У нас з'явілася новы рух на тое, каб стварыць прафесіянальную армію. Мы яшчэ павырашаем, варта ли нам мець увогуле прафесіянальную армію, таму што мне, ў прынцыпе, мне падабаецца тое, што ў нас. Мы яшчэ зможам зрабіць далей што-небудзь прыдумаем. У нас ёсць галасаванне, прынцып галасавання, які нас не задавальняе. Калі мы зможам што-небудзь з ім зрабіць, будзе ідэальна, але трэба нейкую партыю ўнутры дзяржавы прасунуць. То бок, каб у нас ва ўрадзе была нейкія змены. Бягучыя людзі не жадаюць нічога ў гэтым мяняць.
Вось, а так-то у нас наша парламенцкая рэспубліка Самалія развіваецца, яна даволі папулярная. У нас 685 тысяч насельніцтва, што калі паглядзець на графік, гіганцкая розніца ў параўнанні з тым, з чаго мы пачыналі. О, магільчык выйшаў у эфір. Добра. Давайте паглядзім яшчэ, хто ёсць, каб я быў упэўнены проста, што кагосьці не прапускаем. Агучу. Так. Ватафака БЛР. Гуляе ў сквад. Я не ведаю нават, што за ён зараз адчыніў. Я адчыніў, і мне гэта нічога не гаворыць. Выглядае як нейкая форма армы, нейкі шутан, падаецца. Магчыма? Магчыма, не шутан? Не ведаю. Ён на мапу зараз глядзіць. Ну, добра. Давайте я вас сёння перадам да магільшчыка Nine Ravens. Давайте цягнічком рэйдавым збіраемся. Бярем усе лакаматыў адпраўляецца. Наступная станцыя малюнкі мышапаўкоў. Пачынаем рэйд. Мы уляцелі.